Так, о, слухайте, вось для мяне зараз я толькі зразумеў: тут тры чалавека, якія займаюцца агучкай, і я вось літаральна тая дзяўчына з мема, дзе адна дзяўчына і шмат побач чорных парней. Вось. Здымай трусы. Ці ёсць у вас нейкая тэма таго, што вы баіцеся вось патрапіць у гэты самы міскаст, укласці да халеры сілаў, а пасля гэтага зразумець, што гэта быў міскаст і ўсё было вось дарма? Ці вам скажуць потым, што вось, я не ведаю, адбудзецца паказ у Вільні, і потым вам кажуць, што, ведаеце, хлопцы, а вось тут-то і вось тут-то, ну вось, ну ніяк не патрапілі ў ролю, давайте лепей іншага чалавека? У мяне ёсць думка. Давай. Галасы Леонарда Ды Капрыо ў расійскім і ў украінскім дубляжы цалкам розныя. Я, честно Які табе больш кажучы, падабаецца? Я не чуў ніколі Леонарда Ды Яны мне Капрыо ўсе ў падабаюцца, яны ўсе пасуюць насамрэч. Ну вось калі ты яго бачыш і калі ты чуеш яго, то ты верыш, што гэты чалавек па-украінску можа гучаць так. І па-расійску таксама ён можа гучаць менавіта так. Это Бібікаў, гэта Буруноў, напрыклад, так. Вось. Там же шмат варыянтаў, там як як Буруноў як бы перастаў агучваць Ді Капрыа, там все просто розныя студыі подрубіліся, і боже ж мой, колькі там гэтых агучак, бітва за бітвай, штук 5-6. Так. Але у яго, у Ды Капрыо, вось калі паслухаць яго прыродны голас арыгінальны, ён у яго даволі высокі. Я не ведаў гэтага. Я калі паслухаў, я такі: халера бяры, ён увогуле у мяне перастаў, яго арыгінальны голас перастаў мэтчыцца з ягоным вобразам, як ён выглядае арыгінальны. Я такі: капец, дзядзька, ты цікавы, конечно. Так што Я не гэта ведаю, тыпу, цікавае пытанне. Ды Капрыо адзін з тых актораў, просто вось гэта маё меркаванне ці што, не прэтэндую, але ён з тых актораў, якога глядзець у агучцы, гэта вось праёбваць 10 50% вайбу Ды Капрыо. Таму што вось праз яго тэмбр, праз яго голас і праз яго эмоцыі даволі шмат дабудоўваецца ў агулам персанаж. Гэта можна вельмі добра паглядзець, ёсць фільм «Востраў проклятых», вось, дзе ён Клёвы. гэта, у псіхушку прыязджае. Вось, і паглядзіце яго ў расійскай агучцы, і яго, здаецца, там Баруноў нават агучвае, і паглядзіце яго просто у агучцы арыгінальнай, просто з субтытрамі, гэта просто неба і зямля будзе. Ці тое ж самае «Не глядзіце наверх». Ну, гэта цікава, бо асноўны прынцып агучкі ды дубляжу — гэта не сапсаваць і не зрабіць горш. А калі вось такія выпадкі атрымліваюцца, калі актор агучкі робіць нават лепей, то гэта вельмі унікальна і вельмі круто. Вяртаючыся да пытання міскасту, мне здаецца, што гэта больш можа быць страх рэжысёра, бо адказнасць ляжыць на ім. Я-то са свайго боку зраблю у найлепшым выглядзе, я пастараюся, укладу гэта ўсё, але калі мяне раптам заменяць на іншага актора, які будзе лепш пасаваць, я не буду супраць, бо калі яно рэальна будзе лепш, то няхай будзе так. Для мяне важнее агульная якасць, чым вось нейкая пыха і жаданне пакінуць за сабой пэўнага актора. Бо у нас, калі мы па першасці пачыналі кастынгі на Валадара, мяне Ягор планаваў паставіць на Арагорна, але зараз вось, гледзячы назад, я скажу, што той актор, які яго зараз агучвае, ён гучыць лепей, чым гучаў бы я. Вось. Я, честно кажучы, з Уладаром са мной працуе гэта так: я калі гляджу Уладара ў беларускай агучке, я ніколі не звяртаю увагу на тое, хто агучвае, таму што для мяне пачынае размаўляць сам персонаж, і я не думаю пра актора агучкі. Вось гэта самае галоўнае для мяне, калі я гляджу нешта ў агучке. Вось. Тут у гэтым плане вы адпрацавалі, канешне, дай бажэ, і я вось не уяўляю сабе, наколькі тытанічная праца была праведзена над другім фільмам, таму што мне складана зразумець, якіх памераў там праект просто. А гэта мы кажам ужо пра фінал, то тыпу ўжо адпісаліся, вы ўжо пачалі звадзіцца, вось, і вы яго выклалі ў паблік, і вось я сяджу тут ахуеваю. А колькі было праведзена працы да таго, каб там падабраць усіх, каб не было міскастаў, каб гэта вось настолькі моцна патрапляла ў персонажаў, канешне, гэта пытаннечка для мяне. Але тут агулам вот я казаў Егора, што прыйдзеце, я вам буду ў сраку смактаць. Вось гэта яно. Мне вельмі падабалася Нимона, мне вельмі спадабалася гэты Into the Spider-Verse, які быў. Мне здаецца, Into the Spider-Verse, ён быў адным з першых, якіх вы выклалі, такіх гучных для мяне сапраўды. Вось. Здаецца, что так. Я хачу паглядзець, як падлічыць. Колькасць ахвяр. 35, 35. Ну вось у мяне О. 35 ёсць файлаў, гэта 35 стужак. Але не, гэта не 35 стужак, гэта 35 розных відэакастынгаў. А, ніхуя сабе. Але гэта не ўсе, канешне. Ты пра што? Пачакай, я нешта Ну, мы ж Валадара. рабілі кастынг На што? На ролі розныя у «Валадары пярсцёнкаў». А, І вось у мяне ёсць папачка, там 35 відэафайлаў, гэта ўсё кастынгі розныя, але гэта далёка не ўсе. Вось, таму что я там калі рэндэрыў, штосьці там, штосьці ў гэтую папку закіну, штосьці ў гэтую. Вось асноўная папачка, там 35 штук. Прычым на некаторыя ролі мы рабілі, там просто акцёр паспрабаваўся один раз, ён трапіў, всё, мы больш нікога не глядзім, таму что навошта. Ох, а Элронда, боже, ну, у нас мы паглядзелі чалавек 6, напэўна. Ну, вось у мяне толькі на кампухцеры 9 розных файлаў, я яшчэ не ўсіх рэндэрыў, таму што калі ў праекце бачу, што кепска, я ўжо не рэндэрыў. Бо Элронда мы доўга шукалі, і Дудзінскага мы глядзелі, і Валіка мы глядзелі, і мяне мы глядзелі, і яшчэ всялякіх розных чувакоў мы глядзелі. І, по-моему, нават Бебікава мы глядзелі на Элронда, не? Не памятаю. Ну, шчыра кажучы, мой першапачатковы каст, які быў у мяне ў галаве, ён быў зусім іншы, чым той, які ў нас у выніку атрымаўся. Таму што я не планаваў, напрыклад, Бебікава на Гандальфа. А каго ты планаваў на Гандальфа? Гарбуза. Гарбуза, а на Сарумана каго? Бебікава. А, ну не. Ну, яно не яно, так, мы зрабілі кастынг, вось гэту пробу, я такі: у не. І справа не ў тым. Я б не сказаў, што Гарбуз не сядзіць на Гандальфе. Он нават цалкам сабе сядзіць на Гандальфе. Яго прынамсі пічаць не А вось прыйшлося. Бебікаў на А Бебікаў Сарумане? на Сарумане увогуле не сядзіць. Тут Во. хутчэй вось у чым была прычына. Я думаў, што Бебікаў... Ну, тут яшчэ, знаеш, вось я што заўважыў. Некаторыя акторы, якім даеш некалькі розных персонажаў, яны лепей робяць таго, каго хочуць. Так, я думаю, что там была вось некая такая штука, что не ўсе пастараліся над кожным персонажам. І я такі: Так, спадар Александр, штосьці мне здаецца, што Элронда вы тут наўмысна запаролі. А вот з Арагорнам нешта у вас значна падазрона лепш. А Бораміра як ён зрабіў, таксама не вельмі. Бораміра таксама не вельмі, тому што я планаваў якраз таго, хто у нас зрабіў Арагорна, я яго якраз планаваў на Элронда і Бораміра. А Валіка на Арагорна. А выніку стала так, што я гляджу Элронда і такі: не, гэта абсалютна не Элронд, і Борамір, это не Борамір. На Бораміра нават я спрабаваўся, але я не выкладаў гэта нікуды. Мне спадабаўся мой Борамір. Мне спадабаўся мой Борамір. Борамір, Не, дарэчы, я лепшы зараз персонаж. Я пераслухаваю зараз першы і другі фільм. Твой Борамір дакладна лепш, чым таго. Ну, карацей, гэта найлепшы все ж выбар быў з усяго, што можна было абраць. Так што да. Якія Вось. Якія агулам планы-то на наступны год, пацаны? Выжыць. Дажыць. Першае. Не, у мяне грандыёзныя планы. Ну, Рассказывай. тыпу, вы далей хотите заниматься высококлассной агучкай і рабіць не закадравікі, а рабіць непасрэдна ўжо. Гэта, божухна, як оно называется? Дубляж. Дубляж, вось. Я ўсё яшчэ блытаю, дзе закадравік, а дзе дубляж. Карацей, у нас зараз вузкае месца — гэта гук. Ну, по факту так, это яно. Завядзенне. Так, гэта звядзенне гуку. Таму что насамрэч мы уже плюс-мінус на дубляж наблатыкаліся, мы яго робім не супер там даўжэй, чым за кадр. Вось. Але нам трэба вырашыць, як бы нам аператыўна рабіць гук на дубляж. Як толькі мы гэта вырашым, мы зможам рабіць шмат дубляжоў розных. І пераклад. Вось, ну, чыста арганізацыйна, не знаю. Планы на наступны год рабіць. Я не адмаўляюся ад закадра, не, ну. Ну, гэта глупа. Гэта ну, нашмат тыпу, хутчэй, гэта, проста гэта нашмат так, мы, здаецца, уже размаўлялі з Валікам у падкасці на гэтую тэму, не памятаю, але, ну, у падкасці, не ў падкасці, але размаўлялі про тое, што з аднаго боку год выйшаў прыкольны, таму Ну, что мы зрабілі, ну, вельмі тытанічна. эпахальную як бы работу, з іншага ён выйшаў, ну, вельмі мала контента мы зрабілі. Ну, так. Абсолютно вельмі мала. То бок гэта з гэтага пункту гледжання гэта найгоршы год для МРГ. У нас у першы год мы выпусцілі найбольш фільмаў, у другі год яшчэ менш, і ў гэты год увогуле па налях. Гэта сумна, і мне хочацца у наступным годзе ўсё ж колькасцю бамбануць. І у гэтым годзе мы не ўзялі ні адной навінкі. Ну, трэба тады за кадр лупіць. Так. Калі Трэба бамбануць. Трэба, ну, паглядзім. У нас зараз ёсць дзве вілкі, як мы будзем у наступным годзе рабіць, і гэта залежыць ўжо не ад мяне, а ад Бібікава, таму што ён там знайшоў нейкіх людзей, штосьці там размаўляе. Вось, пакуль як бы NDA, все, что могу рассказать. У нас есть две вілкі: альбо у нас умоўна ёсць пастаянны заказчык, альбо няма. Калі няма, гэта мы робім шмат, шмат, шмат і робім гэта ўсё праз зборы. Ну, калі ёсць пастаянны заказчык, мы просто пачынаем бомбіць таксама шмат, але таго, што скажуць. Вось. Але ў любым выпадку трэба рабіць шмат, таму што хопіць ужо гэта якасці. Мы уже показалі, што можам рабіць якасна. Цяпер трэба рабіць шмат, таму што зараз я гляджу на іншыя каманды, мне крыху зайздрасна. Вось, і так хочется таксама рабіць шмат, і таксама хочется хайпаваць, канешне, на нейкіх новых праектах. У мяне даволі тупое, мне здаецца, пытанне, але ўсё ж таки трэба яго задаць. Даволі шмат беларускіх праектаў атрымліваюць ці атрымлівалі гранты. Ці магчыма там жыць на грантах для агучкі? Ну, тыпу, вы ж сапраўды займаецеся тем, што вы падтрымліваеце культуру і развіваеце яе. Не, ну, мне здаецца, тут адказ просты: піратам месца на памойцы. Зможам легалізавацца, калі зможам легалізавацца, напрыклад, тады можам пра штосьці размаўляць. Пакуль гэтага няма, тут нават размовы няма. Но ёсць На же, жаль. Тыпу, у нас же уже ёсць онлайн кінотэатры афіцыйныя, там «Скрынка», здаецца, яна. Ну, афіцыйная, алло. У якім месцы яна афіцыйная? Не, это Вока чисто йо-хо-хо. Ну, Вока ТВ, можа, гэта ты ўсё пра Йо-хо-хо. Вока, Сінявока, як ён там Ну так. Не, Вока спансуецца не на грантах, гэта праект А1. Проект один, так. Ну. Але Мне ён просто хаця бы здавалася, што у афіцыйны. «Скрынкі» на сайце было напісана, што яны ж працуюць за подписку. У «Скрынцы» Так, на сайце ведаеш, што напісана? «Калі мы парушаем ваши правы, то ідзіце ў сраку». Вось так. Сур'ёзна, я зараз нават База. знайду. Не, у іх такі ж механізм, як у Кінакіпы. Гэта «Скрынка», гэта ў нейкім сэнсе платная Кінакіпа. Вось і всё. Нічога больш. Таму мы нават, калі яна выйшла, мы крышку здзівіліся. Я яшчэ пытаў, ну, я не знаю, як сказать, адміна, кіраўніка проекта, тыпу, а што у вас атрымліваецца, што Боже, я зашоў на «Скрынку» і пачытаў, што іх напісана ў раздзеле для права Праваўладальнікам. О, давай, Валік, можа, ты зачытаеш сваім прыгожым голасам для подкаста. Паважаныя праваўладальнікі. Калі вы раптам заблукалі на наш сайт і раз'юшаныя размяшчэннем на ім кантэнту, які належыць вам, то у нас для вас важнае паведамленне. Доўгія гады вы ігнаруеце ў сваёй працы беларускую мову і беларускіх гледачоў. На ўсе прапановы супрацоўніцтва вы не адказваеце ці адказваеце, што цяпер гэта не актуальна. Таму, калі вы не хочаце лакалізаваць свой кантэнт на беларускую мову, то гэта будзем рабіць мы самі. Так што не перашкаджайце працаваць і ідзіце лесам. Мы літаральна пасылалі ў сраку. Клас. Ну правильно, все по справе. Смело, смело. Сапраўды. База. Бо у мяне з праваабладальнікамі таксама быў невялічкі срач. Невялічкі. І мне тэлефанавалі і крычалі ў трубку: «Сука, не як ён казаў, боже, не жартуй з праваабладальнікамі, мы тебя засудим нахуй». А пра ногі Ногі нічога не пераламаем. казаў? Ну. Что? Пра ногі нічога не казаў? Не, пра ногі, дзякуй Богу, нічога не казаў, але цяпер мы заставілі яму гэта добрую падказку. Слухай, ён, конечно, ну, занесе нам на Патрыён і паслухае частку. Я, ведаючы сітуацыю, пра якую ты кажаш, і асоб, пра якіх ты кажаш, я скажу, што усе ведаюць. Гэта Я не яшчэ ведаю. плюс-мінус, ну, зразумець гэтага чалавека можна насамрэч. Таму што Можна. яны на гэтым зарабляюць грошы і яны на гэтым літаральна жывуць. Я не кажу, што гэта не так, я кажу, што Але форма, канешне, могла быць і іншай, да, гэта да іх праўда. агулам гэта не тычыліся, мы не бралі непасрэдна іх кантэнт ці не бралі непасрэдна іх пераклад. У тым то праблема. Там просто агулам у іх была ліцэнзія на выпускаецца гэты прадукт на беларускай мове. Ну. І паколькі мы зрабілі свой пераклад і выклалі яго просто ў сеціва, то мы, атрымліваецца, парушылі яго інтэлектуальную собственность. Вось. Слухай, калі гэты аккаунт лайкае мае пасты ў Трэдс, я кожны раз напружваю жопу. Вось, Бляха, раскажы мне потым. Я таксама хачу за ім пасачыць. Вось. Але я нават з гэтым чалавекам крышачку размаўляў, я просто не прадстаўляўся, хто я, таму што, ведаючы твою сітуацыю, я крышку хваляваўся. Вось. А на элітарнай частцы падкаста можна казаць, хто гэта, ці не варта? А у нас дагэтуль элітарная частка падкасту? Ну, я таксама Так. думаю, што ўжо не. А, ну Думаю, все, што тады. Я думаў дзесьці пачаць вось, як мы пачалі пра уладара пярсцёнкаў, і свабодна перакатвацца у наш. Вось мы з Егорам абмяркоўвалі гэта, наша звычайная рубрыка «Што там з Валадаром?», і вось яна нават сюды гэта Таму пераплыла. што усе чакаюць, усе, хто глядзеў, усе чакаюць. Тыпу, я вельмі чакаю, я вельмі чакаю, калі вы выпусціце трэці фільм, я просто сяду на выходных, пашлю ўсё нахуй і буду глядзець першага па трэці фільм. І мяне нічога, бля, не будзе турбаваць у гэты момант. Таму так, яно А будзе. «Хобіта» будзеш пераглядаць? «Хобіта»... Як вось ты да «Хобітаў», да фільмаў ставішся? Да, вось На беларускай? даволі кепска, честно. Агулам спачатку, потом мы пяройдзем. Мне вось складана з «Хобітам» агулам, просто гледзя на «Хобіта», таму што ён па мне вельмі моцна раздуты. Тры фільма па 3 гадзіны па вось такой вось кніжцы здымаць, дадаваць вельмі шмат нейкіх вось даволі дзіўных, ну, згадзіцеся, там лінія кахання паміж эльфійкай і гномам, яна даволі дзіўная для просто агулам усяго сусвета Толкіна. Вось. Так, і гэта агулам прыкол, так, гэта такая, ну, гэта смешна. Я просто недавно пераглядзеў усе тры фільмы літаральна на мінулым, на гэтым «Хобіта»? тыдні, на гэтым тыдні «Хобіта» менавіта скончылі пераглядаць трэці фільм. Ну, гэта лінія кахання прикольная. Ну, то, Вось. короче, у мяне меркаванне такое: яно вот пад піва падыдзе. Гэта ўсё яшчэ кіно ва ўсусвеце «Уладара пярсцёнкаў», але пры гэтым гэта не серыял ад Амазона. То бок яго можна глядзець, не сказаць, што ён кепскі, але, ну, тыпу, ён агулам не дастае да таго ўзроўню, якім быў «Уладар», як мінімум таму, што усе акторы, ну, тыпу, Легаласа вельмі дзіўна бачыць увогуле там праз колькі, праз 15 год. Вось, ну, бачна, што ён як мінімум, ну, ведаеце, пасталеў. Тыпу, Ну, так. Ён яшчэ не стары, але, ну, бачна, што ён уже прям мужик, у яго гэта акруглелая твар, вось такія шчокі, но ён уже не выглядае як той самы Легалас, які вось грацыёзны, які вось вельмі клёвы у бойке. Вось, ну, тыпу, у яго на той момант тады былі нават рухі ўсе пастаўлены настолькі, што у цябе не было сумневу у першых трох фільмах, што вось гэта сапраўды машины для забойства, а не эльф. Ну, я так скажу, что у «Хоббіце» якраз таки Легалас большая машина для забойства, мне здаецца. Ну так. Але ён выглядае по-іншаму. Ён выглядае смешна, там адчуванне, што гэта жорсткі нейкі CGI ці нейкі Ёсць жорсткі такое, грым на так. ім. І там просто нейкая матрыца. Вось реально, ён там слоумо, ён там па камянях гэтых, якія падаюць, прыгаюць, сальтухі робіць. Ён так не махаўся у «Валадары пярсцёнкаў». Я гляджу апошнюю частку і думаю: блин, ты б калі так махаўся, можа, нам бы і гэта, і дапамога не трэба была ніякая з Рохана. Слухай, вось асабіста мне не падабаецца, што ў «Хобіце» зашмат CGI. Вось як рабіўся «Валадар пярсцёнкаў», арыгінальная трылогія, вось колькі высілкаў гэта было, зараз так не робяць. Я калі параўноўваю «Валадара» трылогію з якім заўгодна фільмам зараз, гэта неба і зямля з пункту гледжання чалавека гадзін, з пункту гледжання высілкаў, з пункту гледжання адданасці сваёй працы. Гэта вось эталонны фільм на, мне здаецца, амаль назаўжды. Пакажыце мне штосьці, куды столькі ж душы укладзены, я вам пацісну руку, але Да, і фільм, дзе столькі жывёл пацярпела, да. Вось гэтага я не ведаю. Но я таксама не ведаю, дзе больш над жывёламі здзекаваліся, чым «Валадары пярсцёнкаў». Ну, там агулам, як бы, калі пачытаць, І над людзьмі таксама. як здымалі фільм, так, там, тыпу, там пераломы, быў гэты каскадзёр, які патрапіў у рэанімацыю там, ну, вось гэтая безумная гісторыя, якая стала папсой, про тое, калі не помню, хто з персонажаў, ён біў ногой по Арагорн. Арагорн, так, ён біў ногой по шлеме і зламаў пальцы, потым яму База. выбіла пры бітве ва Хельмавай падзе, яму выбіла зубы, і ён здымаўся з гэтымі выбітымі зубамі. І про тое, што они там па Станіслаўскаму рыхтаваліся, і яны не выходзілі з ролі ўвогуле, нават калі там гэта, нават калі дадому ездзілі, яны ўсе некалькі месяцаў былі ва ў ролі. Ну, што я чуў, што, ну, з масоўкай там не вельмі добра абыходзіліся. Але гэта нармальная насамрэч сітуацыя для кіно. Вось я тут у Гданьску схадзіў у масоўку, і гэта была, ну, такая даволі просты такі досвед быў. Гэта здымалася кіно пра нейкае там каханне, але на фоне былі падзеі салідарнасці, вось, якія адбываліся ў Польшы, там быў Лех Валенса, і там былі сцэны, дзе так ужо здзекваліся з гэтай масоўкі, трэба было шмат дубляў, рабілі адной і той жа сцэны, дзе Лех Валенса размаўляе з гэтымі пэрэлаўцамі, а штосьці кажа, а мы ўсе сядзім у зале, там напусцілі дыму, каб было ну, знаешь, каб больш Драматычна. плавная картинка такая была, больш мяккая. Там для кадра ўсім трэба было паліць, і ўсе палілі сапраўдныя цыгареты, а я не палю, это Вось, і побач сядзела жанчына, яна просто под конец здымак, яна заплакала, таму што яна ўжо не вытрымлівала фізічна Божа, просто ну. сядзець, находиться ў такім душным пакоі, ні паветра няма, перапынкаў няма, все вакол паляць, яна не паліць, і фізічна цяжка. Цяпер мы пераносімся да здымкаў «Валадара пярсцёнкаў». Гэта ж весь маштаб, толькі значна большы, толькі пад велічэзнай спёкай, гэта ўсё ў даспехах, там з жывёламі, там пакутавалі не толькі жывёлы, мне здаецца, там пакутавалі людзі, і там была гісторыя, што хтосьці ў машыне пакінуў гэтыя вушы эльфійскія, прывярнуўся назад, яны ў няго паплавіліся. Вось гэта жесть, конечно, что там адбывалася, і мне здаецца, гэта не таму, что. Прадзюсары «Валадара пярсцёнкаў» такія бесчалавечныя, просто рамёства такое, что гэты масавыя сцэны, яны вельмі фізічна цяжкія, іх по-іншаму вельмі складана зняць. Там будуць пакутаваць і жывёлы, і людзі, і все вакол, і ніякія там працоўныя кодексы нікога не абароніць, таму что, блин, вам трэба зняць кіно на шмат гадоў наперад. По-іншаму гэта не робіцца, только дзесяцігоддзі, для некалькіх пакаленняў, я б сказал. Гэта да, гэта трэба будзе ісці на ахвяраванне. Что, здаецца, гэта самы час сказаць гэта. Усім прывітанне, першы гікаўскі, выходзім, як не дзіўна. Я нават ужо прыдумаў назву для гэтага подкаста, гэта будзе «Мой родны першы гікаўскі». Трэба у любым выпадку скарыстацца. З нами сёння Егор Камбэх, з адзін, як правильно казаць, стваральнік ці адзін з стваральнікаў «Майго роднага гуку», чалавек, які шмат паўдзельнічаў у агучкі Анібела і не толькі, да і чалавек агулам, які тут ужо з'яўляецца, мне здаецца, ў трэці раз. Вось. Таксама з намі Валік, Валентин. Вельмі, чэсна кажучы, здзівіўся з таго, што ты дасіх граеш у Detroit Hills. Так, дагэтуль мы граем. Я знаёмы з пацанамі з Detroit Hills яшчэ з 2014 года, здаецца, я яшчэ з тых момантаў, калі яны прыязджалі у местныя, гэта быў, божухна, не кінотэатр, гэта быў, ну, тыпу, як ДК нейкі, ДК, не? можа. Так, памяшканне ДК у Магілёве, і яны прыязджалі туды граць пост-рок. З якога ты года там граеш? З 20-го. З 20. А, ну тады мы с тобой я Ну, так. вельмі шмат шару за беларускую метал-сцэну, таму што раней быў удзельнікам яе. Вось, вельмі прыемненька, я вельмі прыемна здзіўлены. Detroit Hills на вельмі шмат часу вываліліся з майго некага погляду, і я за імі ніяк не сачыў, але я здзіўлены, што яны да сіх існуюць, і узровень прадакшану у пацаноў вельмі моцна падскачыў. Кароч, рэспектулем. Вось. Дзякуй, прыемна вельмі. Вось. Дзякую вам за тое, што прыйшлі. Са мной так жа сама Вожык, які цяпер частка першага гікаўскага. Но. Я нічога не падпісваў. Ну, гэта пакуль. Тут не трэба нічога Грошы падпісваць. наперад. Да, мы цябе падпісалі за цябе, таму гэта кватэра таксама наша. Вось, элітарная частка у нас даволі буйная атрымалася. Заходзьце туды, паглядзіць, як мы срэмся адзін з адным і ўсё такое, калі О. ласачка. І мірымся потым. Так, хто струкасмок, якія там скандалы ў агучкі, таксама залетайце. Хто каму што вінны. Так, і кое-што пра расійскую агучку таксама. Вось. Пацаны, ёсць да вас некалькі, таксама не буду у галоўнай частцы, там ёсць пытанне пра «Уладара пярсцёнкаў». Мне здаецца, гэтая тэма пакуль не падымаецца, робіцца. Адзінае, што калі выйдзе у агульны доступ, калі-небудзь вядома? Другая частка? Так, першая ўжо доступна давно. Так. Окей, давайте я адкажу на гэтае пытанне. Дзякую за пытанне, Александр. Наступны вельмі цікава. Ніколі на яго не адказвалі. Так, дзякую, цікавае пытанне сапраўды. Другая частка выйдзе ў вольны доступ тады, калі у прыватны выйдзе трэцяя. А калі выйдзе трэцяя? А трэцяя выйдзе ў наступным годзе, паглядзім калі. Я думаў, ты скажаш, калі я скіну свае рэплікі. Не, калі ты скінеш свае рэплікі, калі Бібікаў скіне свае рэплікі, калі я вас усіх праверу, накідаю праўкі, вы скінеце праўкі, і потым гэта ўсё Арсень звядзе. Вось такі у нас workflow. Ідзі работай. Ну, реально. Да, мог бы уже замест гэтага подкаста і дазапісаць. Мог бы і агучыць штосьці. Ось так. Вы ж цяпер ужо паўнавартасныя падкасцеры, прям калегі атрымліваецца. Як вам быць падкасцерамі? Гэта, ну, ж вельмі ж моцна адрозніваецца ад агучкі. Як табе быць падкасцерам, Егор? Прикольно. Ну, гэта Прикольно. уже мой другі проект з подкастам. Першы быў «Беларускі андэграунд», пакуль пахаваны, замарожаны. Вось. А я слухаў, дарэчы. Мне здаецца, я слухаў. Я яшчэ «Ныццё, забыццё вожыка» слухаў і падкасты Гомзіка. Ноль падкасту без узгадвання Гомзіка, працягваем традыцыю. Таму гэта мне больш за ўсё цікава, як вам, па-першае, працаваць над крэатыўным праектам, у якім не трэба нічога агучваць, але трэба шмат працаваць голасам. Гэта першае пытанне. І другое пытанне: ці пачалі вы ўжо з'язджаць з глузду ад таго, што вы заўжды павінны шукаць тэмы на падкаст? Ой, а слухай, вяртаючыся да твайго першага пытання, як яно быць падкасцерам, складана і турботна, бо, ведаеш, у мяне былі думкі: гамон, гэта ж я цяпер буду на вялікую колькасць людзей казаць нейкія рэчы, яны зразумеюць, што я дэбіл нейкі. Вось у мяне такі быў страх, тыпу, бляха, усе здагадаюцца, што я тупенькі. Вось пакуль трымаюся, але гэта цікавая праца, бо ўсё ж такі казаць рэчы, якія ты рэальна думаеш, на вялікую колькасць людзей, на пэўную аўдыторыю, гэта выклік, гэта пэўны выклік. Таму так, я для сябе гэта расцэньваю як пэўны выклік, і, ну, гэта цікава. І вялікі плюс для мяне, што мы робім гэта менавіта з Егором. З Егором мы ўжо пэўны час сябруем, даволі добра адзін аднаго ведаем, і вось нават спалі 3 тыдні разам. Гэта гісторыя нашага сяброўства, яно так пачалося з ложкай. Наша сяброўства пачалося з ложка. Калі я кагосьці знаёмлю з Ягорам, гэта першая рэч, аб якой я ўзгадваю. Вось так. Прывітанне, гэта Егор, мы з ім спалі 3 тыдні. Так. Вось наконт крэатыўны ці што? Не, яшчэ да эміграцыі, яшчэ раней. Вось. 2000, стары 2018 год, потные здоровые мужики, вось, пасля цяжкага дня, вось, у палацы, у намёце, вось, там 20 холодно, чалавек. Так. Трэба неяк грэцца. Лёша, сюды трэба будзе ўставіць урывачак з фільма, які я зараз агучваю. Там едуць два хлопцы такія, на машыне едуць такія: «Я неяк муціў з хлопцам». «Ты нічога не казаў?» «Да там у прынцыпе няма чаго расказваць. Самыя беспраблемныя тыдні ў маім жыцці, апроч сексу. О, дзе халера была. І праблема не ў члене, а ў вусах». Я такі: бляха. Гэта мы, гэта реально мы. Вось. Военная форма, вось гэта ўсё, такі рамні, знаешь, тыпу сапоги. Слухай, класна было, я нават Не, не было. Вось гэты момант я час ад часу узгадваю, тыпу, іду да Егора і кажу: «Слухай, а вось, ну, прикольна ж было, мы зялёныя чалавечкі, усе змагаемся з аднымі і тымі ж праблемамі, слухай, вось бы вярнуцца на тыдзень». І Егор кажа: «Не, я калісьці тады сеў і для сябе зразумеў, зрабіў паметку ў галаве, што мне не круто, мне блага, і гэта ўсё абрыдла». І вось зараз Егор, калі сцірае гэтыя, забываюцца благія моманты, ён узгадвае, што так, я зрабіў паметку, мне было блага, я больш туды не паеду. Я не просто паметку зрабіў сабе ў галаве, я напісаў верш, правда, на рускай мове. Як мне там не Сур'ёзна? падабаецца. Так, зараз. Зачытай. Ва ўсіх быў перыяд, калі яны пісалі вершы, здаецца. Ну ладно, я пакуль распавяду і іншую тэму. Калісьці вожык у мяне, памятаю, спаў на палу, вось, а потым на другой кватэры. Ці ў першы раз вы здымалі гэта у мяне не ноч? Першы раз мы у цябе не ночылі, другі раз ночылі. Окей, ладно. Але ў другі раз вы ў мяне спалі на гэтым, на канапе, на На якой канапе. потым праз пару тыдняў спаў Егор. О. Было такое, так. Таксама праз ложак. Все праз адзін ложак знаёмы. Так. Все знаёмыя з усімі праз ложак. У мяне просто ў Вільні заўжды быў прахадны двор, і у мяне заўжды ночаць нейкія вось час ад часу амаль незнаёмыя людзі. Мне там тэлефануе якая-небудзь сяброўка з Польшчы і кажа: «Ведаеш што, мой былы хлопец са сваёй новай дзяўчынай, гэта real story ці што, яны едуць праз Вільню, ім недзе спыніцца, ці можаш іх захосціць на 2 дні?» Я такі: «Добра». Яны прыязджаюць і ўвесь гэты час, ну, ведаеце, амаль б'юцца просто, яны настолькі моцна сруцца, што вось просто раніцай гэта пачынаецца, і ўвечары яны ўжо крычаць адзін на аднаго і там, Happy house. «Забей, забей зяпу, сука, бла-бла-бла, бла-бла-бла». Ну, короче, так, такое было. Вось. А потым яны Жорстка. ажаніліся. Вау. Ну вось, ведаеце, А гэта я пылкія знайшоў эмоцыі. Гэты свой верш. Ну, давай. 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 Ну, правда, по-руску. Але з інтанацыяй, калі ласка. Я просто гуляю по плацу в составе большого взвода. Куда все идут, я знать не хочу, да и это не моя забота. Раз, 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 два, три, ловите, ребята, ногу. Если в развороте будем ходить, выебу целую роту. Я просто гуляю под солнцем палящим, не чувствуя рук и ног. Я просто гуляю со взводом гудящим, свободен мой ум от забот. И мысли нет в голове, не нужна эта зараза солдату. Да и козырь есть в рукаве. Запихнуть туда солому и вату. Пожрать и поспать – это все, что ребятам надо. Ну а завтра, кто его знает, но этому дню не рад я. Равняйсь, смирно, налево, направо, не выходим мы за рамки устава. Равняйсь, смирно, налево, направо, не выходим мы за рамки устава. Вось. Слухай, круто, круто, Ну. але гучыць нават не так блага. Слухай, не, гэта быў момант, калі нас за штосьці вздручылі. Я не памятаю за што, і нас прымусілі, і мы там 2 гадзіны ішлі па плацу. Было солнце. І я вось просто ішоў, і штосьці ў мяне таке: «Я просто гуляю по плацу в составе большого взвода». І я такой пам-пам-пам пачаў круціць, круціць, потым ужо дабіў там апошнія радкі, калі вы вярнуліся ў гэты намёт. Круто. Ну, там яшчэ акорды ёсць, то бок гэта як бы такая А, то бок гэта песня. Гэта песенька под гітару такая, але ну, карацей, я памятаю, што мне там максімальна не падабалася, то бок ініцыятыва наказуема, думаць не трэба, пачынаеш пакутаваць, калі пачынаеш асэнсоўваць, дзе ты, што ты робіш. Калі ты не думаеш, а просто робіш тое, што табе кажуць, табе тыпу там окей. Як только ты пачынаеш задумвацца, што ты робіш, для чаго ты робіш, пачынаеш адразу сумаваць, і гэта нейкая атрымліваецца, карацей, не вельмі цікавая гісторыя, нікому там не падабалася. Не вельмі прыемная. Так, а потым, калі мы ўсе сустрэліся на страйкбол, все такія: «А там было не так і кепска». І я зразумеў просто, што вось я сабе занатаваў, што мне не падабалася, а ніхто больш не занатаваў, і все кепскія ўспаміны, яны потым улетучваюцца. Ну так, слухай, ну гэта мы такі і даволі вялікі лірычны отступ зрабілі. А наконт пытання, як нам весці такі падкаст, бо у асноўным тэмы абірае Ягор, робіць шоу-ноуты Ягор, і я просто прыходжу і размаўляю з Егором аб тым, што ён падумаў. Ты як там, Ягор? Да, насамрэч, мне здаецца, у нас не той каб шмат пытанняў з тым, як абраць тэму, таму што ўжо на этапе «А што ў нас адбылося за апошнія 2 тыдні?» мы пачынаем разганяцца, і мы все тэмы, якія прапісваем, мы іх ніколі, блин, усе не прагаворым. Нормально, мне здаецца, што мы можем нават не дайсці до наших шоу-нотаў сёння. Я Так так каму заўжды можа яны быць. патрэбны, ты вашы Warner Brothers? Мне здаецца, вось мы уже свае гэтыя все штукі з майго роднага подкаста пераносім у першы гікаўскі, вось. Ну, разброд ды шатання. Мы з Валікам можем пачаць зачапіцца за нейкую тэму і можем пиздзець пра адно і тое ж просто. Мы сябе реально, пакуль што мы на этапе, дзе мы сябе абмяжоўваем яшчэ, каб не Ну. расцягваць Слухай, падкаст гэта вельмі на 4-5 гадзін. Ягор, гэта вельмі карысны навык для подкастера. Это круто. Што менавіта? Зачапіцца за Разганяць? штосьці і так і Разганяць, трындзець, трындзець, трындзець. Так, 100%. Гэта трэба яшчэ ўмець. Вось мне неяк цяжкавата. Ну, Гэта цікава. трэба, мне здаецца, вайбамі Ну, магчыма. сысціся, таму што вось, Павайбіць. я як бы думаў, ну, коль я уже як бы запусціў мой родны падкаст, я просто хуценька раскажу, як. Чаму ён увогуле запусціўся? Ён запусціўся таму, што ў майго роднага гуку выдалілі патрыён, і трэба было яго неяк нанова стварыць, але каб ён быў тыпу беспаліўны і каб ён быў легальны. Вось таму я думаю: ну, зробім падкаст, назовем яго, пофиг як назовем, «Мой родны падкаст» назовем, все. І, ну, окей, трэба, значыць, ну, адзін я яго не магу весці, таму што гэта будзе уже не падкаст, а нейкая Весці ў фігня. аднаго падкаст — гэта вельмі ебала. Я вось на 100%, таму что табе просто, колькі б ты не нарабіў за апошнія 2 тыдня, оно у цябе ўсё сцячэ за 15 хвілін, і ўсё. Ну. Так. Вось і я думаў, каго паклікаць. Я, шчыра кажучы, таксама думаў клікаць Вожыка, і можна было б нармальна рабіць. Я падумаў пра Валіка просто таму, што мы з ім даўно сябруем, мы шмат абмяркоўваем агучкі менавіта паміж сабой, і я падумаў, што у прынцыпе тое, што вось мы на кухні разважаем увесь час, калі адзін да аднаго прыязджаем у госці, можна было б перанесці ў падкаст, і оно б атрымалася вайбова, таму што я яшчэ думаю, што першая тэма для выпуска якраз могла быць такая правакатыўная, з тым, дзе мы кагосьці там засіраем, але мне здаецца, выйшла даволі лагодна. Вось, можна было б астрэй гэта зрабіць, яшчэ імёны Мне там здаецца, вы засіраеце на частцы для патрыёна, не? А Не? Подпишися і даведаешся. Що табе Ну, уже трэба. перадалі? Не, трэба подписаться, так. Мне просто цікава, что вы там выкладываете. У частцы для патрыёна мы звычайна просто расказваем нейкія інсайты таго, што зараз робіцца, як правіла. І бывало такое на пачатку, што я ўстаўляў некаторыя урыўкі, якія я нідзе больш не выкладаў. Напрыклад, некаторы каст Элронда, ён быў толькі на патрыёне. Вось я туды выкладаў агучку Half-Life, напрыклад, другога, якую мы яшчэ нідзе не паказвалі. О, так. Што ўвогуле там дзе робіцца, што мы збіраемся рабіць, што там выйшла. Ну так, у апошнім выпуску мы просто першы раз мы назвалі нейкі тайтл, які нам не спадабаўся, але Я ўжо забыўся. Ну, я не знаю, ты мяне правакуеш, каб я зараз у паблік сказаў гэты тайтл. Забыўся, пачакай. Ну, які у тебя самы нелюбімы тайтл у агучцы, што выйшла, і ты б хацеў перарабіць сам? Што б я хацеў перарабіць сам? Блин, да я Яно першае на галаву мусіць прыйсці. Ты пра «Дзюну»? Ну вось, ты уже назваў. Слухай, я б нічога не перарабліваў, бо мне ўпадлу, шчыра кажучы. Ну вось адзіны Пачакаем тайтл мы спачатку назвалі, трэцяга які нам фільма. Калі выйдзе трэця «Дзюна» і яна будзе нармальная, то, можа, там трэба пра нешта такое падумаць. Ну, Але можа. калі не, то пайшло яно нахуй. «Дзюна» выйдзе праз год, як мы уже высветлілі, і там уже будзе праз год бачна, ці дажыве ўвогуле «Мой родны гук», да. Дажыве. Ну, Що з ім станецца? Ёсць думкі пра тое, што не дажыве. Я як бы як беларус, які прайшоў Ладно, шмат Афган? гаўна, я просто на такія тэрміны далёка не заглядаю. Вось, Это я факт. дапускаю, што можа здарыцца ўсё, што заўгодна. Мы людзі ў міграцыі, нам І не на яшчэ ўсё мы можам складаней. паўплываць. Вяртаючыся, дарэчы, да пытання падкаста, мне здаецца, файна, што мы не зрабілі назву падкаста, напрыклад, «Моя родная агучка» і штосьці такога кшталту, бо Факт. у нас ёсць шэраг тэм, якія мы можам абмяркоўваць. Мы можам гаварыць не толькі пра агучку, мы можам гаварыць пра фільмы, пра тэатр, пра тое, што адбываецца, і Да нават пра гульні можаце таксама. Нават пра гульні, так. І таму тут Будзеце толькі разганяцца і адбіраць у нас разганяцца. хлеб. Будзем у кантэксце таго, што, напрыклад, выйдзе агучка Half-Life 2, мы будзем размаўляць пра яе і як пра агучку, і як пра гульню. Але Мы пра яе таксама будзем размаўляць, ці што. Вось я, Ну, я нават пагуляю урэшце рэшту Half-Life 2. Можа, і я таксама. пагуляю. Ніхто А мне не трэба гуляў в ўспомніць. Half-Life 2? Слухай, я трошкі пачынаў, Ну, калі я не малы таксама. быў. Штосьці ў мяне там быў нейкі Памятаю. затуп, і я такі: «Ай, всё, Да. час». Ну. Але калі мы кажам пра гульні, гульні ёсць не толькі как камплютарныя, і вось у гэту сферу я б таксама, напэўна, зайшоў бы паразмаўляць пра D&D, паразмаўляць пра ролкі. Дарэчы. Таму што ў мяне адбылася моя першая партыя, першы ваншот у D&D недавно. І заўтра адбудзецца другі ваншот у D&D ўжо. Другі ваншот? Вы Так. пачынаеце campaign, можа, не? Не, мы не пачынаем campaign, гэта другі ваншот з іншым майстрам, і гэта бясплатна дома там карацей, у тваіх сяброў ужо знаёмых добрых, вось. Я неяк думаў аб гэтым, тыпу, а чаму увогуле нас можа быць цікава слухаць як падкаст, бо шчыра кажучы, я не адчуваю, што ў мяне ёсць і шмат экспертнасці напрыклад, у агучцы. У мяне есть досвед і ёсць пэўныя думкі, але тут ёсць такі синдром самазванца ў гэтым сэнсе, што, ну, як бы так, я раблю і досвед ёсць, але так, каб вось усім пра гэта распавядаць, штосьці раіць і экспертнасцю неяк дзяліцца, такога няма. І вось шчыра мне хочацца верыць, што мы трошкі можам узяць гэтым вайбам, што мы сябруем і мы вось самі трошкі вайбім падчас падкасту, і можа, праз гэта. Я ўсё чакаю, пакуль фанфік хто-небудзь напіша ўжо О. пра назва. Ну вось, слухай, мы закінулі гэта інфаповад, што мы спалі разам 3 тыдні, можа, хтосьці і яго зловіць. Потныя хлопцы у военной форме ляжаць. Можна нагенерыць нават гэтых Вальц карцінак. запаўзае да Ягора у гэту спальны мешок ці наадварот. Так, бляха, Егор да Вальца. база. Так, ты не пераказвай, як бы, а прыдумывай новае. Не пераказвай, бо у Ягора быў спальны мешок, і гэта быў жнівень, і было холодно ўжо ўначы, а у мяне не было, і таму Я ну, даваў Валіку сваю коўдру, а у мяне быў спальнік, так. Вось так яно было. А потым табе прывезлі ўсё ж спальнік. Не Неяк было у так мяне было. спальніка. Не было? Ну, значыць, карацей, у цябе была моя коўдра, а у мяне быў спальнік. У цябе было дзве коўдры. А потым мы абдымаліся. Потым мы абдымаліся. Відэа са збораў. А, ну это потым. Гэта Гэта не наше тое відэа са такое збору. Ну што, у нас тэхнічнае. таксама ёсць відэа са збору. Чырвоны свет. Так, я згадаў. Энігма. Карацей, ладно, мы тады уже не будзем як бы намекаць, а прямо скажем там, як было. Гэта былі зборы Я так і падумаў, у военной 2018 годзе, якія праводзіліся. Не, гэта былі зборы на военной кафедры, мы вучыліся просто, каб адкасіць, і там у канцы былі зборы звычайныя, там каля Ну, пячэй. на 3 тыдні. Так, 3 тыдні трэба было, і мы як бы студэнты, у нас намёт там на 25 чалавек, здаецца. Велічэзны. І у чувакоў была джебелеўская калонка некая. Быў штучны былі нейкі нейкія свет. лямпы чырвоныя, ну, такія Ну. Дыёдныя лампы рознага колеру, але яны ўключалі чырвонае там нейкае святло. І ў выніку кожны вечар у нас адбываўся так: заходзіш у намёт, ўжо цёмна, чырвонае святло, полуголыя мужики, энігма. Блядь. І гэта быў такі чысты рамантык. Я потым даведаўся, што Бляха. іншыя ўзводы думалі, што мы там бухаем, там нешта там яшчэ штосьці робім, а мы чыста на прыколе. Мы чыста бавім час. Так, і відосікі ёсць, як там хтось распранаецца перад сном і там так робіць гэта, танцуючы. Слухай, гучыць даволі Кайф. таки весело пакуль што. Як рэклама беларускай арміі. Ну. Ну. Гэта вось гэта не такія моманты, вядома, былі вясёлыя, вядома, там былі вясёлыя моманты. Вось. Але былі і невясёлыя. Короче, гэта был вясёлыя моманты, гэта 3% з таго моманту было, здаецца. Можа, нават не тры. Але быў момант, напрыклад, калі сабралі ўсю частку, і там нейкі дэбіл Самае казаў пра тое, што, ну, у частцы было крышачку ну, свайго склада, а ўсе астатнія гэта былі партызаны. Партызаны — гэта дарослыя мужыкі, які іх на зборы выклікаюць. Гэта былі мы, студэнты, курсанты, ну і вось асноўны там частка з гэтай часткі. Карацей, хтосьці з партызанаў выбежаў з часткі і пайшоў на запраўку там бухаць там ці штосьці такого кшталту. О, гэта крыміналка. Так, да не, по факту не. Не, ну прыцягнуць могуць па крыміналке. Маглі, як бы так, але сэнс у тым, що нейкі дэбыл потым сабраў усіх, дастаў сваю табельную зброю, пісталет, і потым хадзіў, ёй махаў, сказаў, што калі пабачыш, што хтосьці там выходзіць з гэтай часткі, першы, тыпу, будзе ў паветра, а потым буду страляць, тыпу, на паражэнне. О, божухна, божухна. Гучыць адначасова па-дэбільнаму і пафосна. Так, але знаешь, калі ты там стаіш, як бы вось такі, колькі мне там было, 20 з фігам гадоў, ну, тыпу, 21, гэта, ну, так і гэта, і ты разумееш, що ён рэальны дэбыл, які можа там потым і стрэльне, ён яшчэ ходзіць вось гэтай зброя там перад табой махае. Вось быў і такі крынж. Здаецца, так прыйдзецца выразаць гэтую частку, каб нас не гэта не знайшлі потым. Я ў іншым горадзе, что ты мне зробіш? У мяне з армейкай цікавая гісторыя: я не касіў, мяне не взялі. Я б калі быў на чарговым нейкім медаглядзе, мне просто так задзяўбло. Я тады адпрацоўваў размеркаванне, я вельмі не хацеў адпрацоўваць размеркаванне. Я был, напэўна, на трэцім ці на чацвёртым, бо мне там давалі адтэрміноўкі: прынясі нам аналізы, прынясі нам там яшчэ нешта. Вось тут табе, ну, карацей, ездзіў пастаянна военкомат. Можа, разу на чацвёртым я просто сяджу такі, говорю: «Возьмите мяне ў армію». Калі ласка. Ну, сур'ёзна, так кажу, говорю, я не говорю, я готовы подписать усё, что, ну, вось зараз просто, тыпу, возьмите мяне ў армію, тыпу, я, ну, які сэнс, что вы мяне правяраеце, тыпу, просто давайте зараз это все развяжем тут. Он такие, и там сётка такая сядзіць, такая, хоп, такая паглядзела мне, такая: «Ну, тебе могут и не взять». Да, психиатра с такими приколами. Мяне і не ўзялі. Вось. Мяне падобная гісторыя: я не тое каб вельмі касіў, у мяне не было такога, что там, тыпу, я там ссаўся пад сябе ці нешта такое. Я скончыў універ, мне далі адразу павестку з дыпломам. Я праз пару месяцаў прыехаў да военканкама, і першае, что ты, тыпу, я праходжу вось у першы раз, у мяне заўжды былі праблемы з ціскам. Вось мяне адразу пасылаюць у шпіталь, і я увесь у татуіроўках. Вось, ну, ты тыпу, вось адключыць і ўніз усё. Вось, і яна мне такая: «Адразу да псіхлекарні». Вось. У выніку мяне не ўзялі па ціску, таму што у мяне вызначылася, што ў мяне артэрыяльная гіпертэнзія, прычым даволі моцная. А мне это даволі стандартная гісторыя: у мяне ад гэтага пакутаваў дзед, пакутавала бабка, ну, тыпу, вось уся радня, якая на дадзены момант ёсць, пакутуе ад ціска. Якія у вас цікавыя і нават я сямейныя зараз. скарбы. Ну, ведаеш, ты, тыпу, камусьці Дасталося ад бабулі. Ну, Ну. камусьці дасталася ад бабулі кватэра, а мне, блядь, высокі ціск. І адкос ад арміі. Ну, накшталт таго. І калі, атрымліваецца, я уже палежаў і ў псіхлекарні, і палежаў ужо з ціскам, і я ўжо ведаў, што мяне у любым выпадку не возьмуць. Я прыязджаю, а хачу адзначыць, я нічога не рабіў для таго, каб адкасіць, вось зусім нічога. Я там не паліў, блядь, 12 папірос за гадзіну, я не бегу по гэтай лесвіцы, як там рабілі астатнія чувакі, якія былі са мной, не займаўся тым, што ціснуў ногі ў падлогу і гэтак далей. Я просто на звычайным, на забітым гэта прайшоў. І чувак, які павінен быў мне даваць ужо прыказ аб тым, што я негодную армію, мяне паклікаў у кабінет у свой, дзе вось, атрымліваецца, нікога не было, акрамя мяне і яго. І ён пачаў вельмі моцна на мяне крычаць, што ён мяне пасадзіць у турму, што мы заебалі касіць, што ніхто не будзе абараняць радзіму, калі там нехта нападзе, цікава хто. Вось. Ой. І атрымліваецца, што я яго моўчакі выслухаў, ён у выніку падпісвае прыказ, я з ім не спрачаюся, ён просто праараўся, супакоіўся, падпісвае прыказ, я выходжу, а побач з гэтым кабінетам стаяць такія ж хлапцы, як і я. Вось, а улічваючы, што пры гэтым я стаяў у трусах перад ім. Вось, і там стаяць іншыя такія ж хлопцы, і ён у гэты момант выходзіць і глядзіць на іх, наколькі ён іх запужаў. І я разумею, што ён крычаў на мяне, каб запужаць іх. Гэта быў перформанс. Ну так, і гэта вось вельмі такая складаная многахадоўка, але тыпу, як ён думаў, гэта спрацуе, што яны зараз абасруцца і пойдуць служыць? Мне здаецца, яны зараз абасруцца і пойдуць касіць у 10 разоў болей. Таму Ну, ладно. Пападзе ва ўсіх. Ціск дакладна падвысіцца. Ну. У нас ёсць адкрытая суполка на дадзены момант, ці што, заставлю спасылачку. Там у нас адзін з людзей зараз павярнуўся з арміі і вось распавядае прыблізна такія ж расповеды наконт таго, што, ну, пацаны, пиздец, куды я змарнаваў 1,5 гады свайго жыцця, я не разумею. Мне ўсе знаёмыя, якія прайшлі армейку, яны не могуць сказаць нічога добрага пра яе. Вось. Да, мне абсолютно таксама. нічога. Адзін хлопец, праўда, казаў такі: «Поўнае гаўно, але прайсці яе варта». Я такі: Да, у меня таксама. «Ну ладно, напэўна, філасофія ў гэтым пэўная ёсць». У мяне нават ёсць такі, які кажа, што вось каб быць сапраўдным мужиком, трэба паехаць у печы. Вось, ён у печах служыў і вось. І павесіцца. Сапраўдны мужик, дарэчы, все мужики, как бы, выясняецца. Сапраўдны выпадак, дарэчы, у печах там Так? Сапраўды так, і гэта адбылося вось якраз тады, калі вось мой знаёмы там служыў. Яны тыпу не адным батальёне былі, але ці не ў батальёне, не ў адным, я не ведаю, як гэта там размяркоўваецца. Гэта адбылося незадоўга я тут вы просто все расказваеце свае гісторыі, і я зразумеў, што гэта стандартная дэфолтная тэма, калі збіраюцца хлопцы. Просто кожны раз, калі збіраецца чыста мужчынская кампанія, звычайна А ты як блізкіх там касіў. сяброў, так, якая там ужо ўсе ведае гэтай гісторыі, так, а плюс-мінус збіраецца, заўсёды пачынаецца, хто як касіў ад арміі альбо хто як служыў. Вось, а калі збіраецца яшчэ там пэўная кагорта беларусаў, яшчэ размаўляць, хто як сядзеў. Вось. Пацаны, а гікаўская будзе? А пра што падкаст, дарэчы? Дарэчы, у арміі можна гуляць у гульні, да? А якія гульні вы любіце ў арміі? Да. Калі пачынаецца пажар у вашым, гэта такая гульня вось. Бля. Пачынаецца. Ну ладно, это прапаноўваю тэму арміі. Так, Я накінуце Наступны яе там, раз дзе на яна ёсць. Patreon. Добра, спадары падкасцеры, заўжды нехта что-то робіць на Новы год, спецвыпускі і гэтак далей. Ці ёсць у вас ужо ідэі? Калі што, я у вас падпіжу. У мяне была ідэя, якую я казаў толькі, Лёша, табе. Пакуль што. Я яе не буду паліць. Нават мне не казаў. Так, ну таму што я яшчэ як бы мне Сюрпрыз, бля. прыйшла ў галаву, я, каб не забыць, запісаў Лёша галасавуху там ці што. У меня была ідэя сабрацца альбо вялікай адной кагортай, альбо з падкаста па адным чалавеку і аб'яднаць мой першы гікаўскі каласы пацер. Мой першы гікаўскі. Карацей, так, гаворачка по Фрейду, сабраць МРП, першы гікаўскі і каласы пад сярпом шыі. І тыпу я, ты, барада, Абмяркоўваць сабрацца, напрыклад, і зрабіць навагодні выпуск. Таму что як бы скончыўся не просто 25 год, а скончылася першая чвэрць 21 стагоддзя, і ў кантэксце 25 гадоў рэтраспектыву вось такую зрабіць, што ў нас увогуле адбылося, таму што і з пункту гледжання гульняў шмат чаго адбылося, з пункту гледжання там тэхналогій і з пункту гледжання агучвання, у тым ліку беларускага, таксама шмат чаго змянілася, таму што першыя беларускія агучкі, яны з'явіліся не ў 19 годзе, а насамрэч значна раней. То бок мы прайшлі гэты шлях там ад аднаго да іншага, вось што у нас з 2000-х і па, ну, 25 год мы ў нейкую новую эру агучкерскую уваходзім зараз. Вось я, напрыклад, гэта адчуваю, не знаю, Валік, там вы, ребята, адчуваеце ці не? Там Вось і наконт агучкі абмяркуем. я не могу сказаць, что Так, я просто у 25 год ён крышачку пачынае паварочваць гульню агучкерскую, стала больш дубляжоў, яны пачалі з'яўляцца пірацкія дубляжы, і агульная якасць пачала расці і у фандаберскай, прынамсі, суполцы, і гэта цікава, то бок такога не было нават яшчэ ў 22 годзе. Так што вось можна было б на Новы год такі святочны выпуск зрабіць. І Усе пагутарыць. будзем у касцюмах святочных, будзем У мяне піць ёсць капялюх. Кожны раз, калі штосьці. Я ўжо крынж. гатова, хлопцы. Файна. Всё, дождик намотаны. Цікавенька. Ну, іды Просто Ідэя добрая. настолькі шмат беларускіх падкастаў не перажылі вось апошнія 3 гады. Неяк вось 5 год таму яны пачалі з'яўляцца, а. Існавалі, ну, некаторыя. Вы ведаеце, што падкаст праз космас зараз прыпыніў то, што ён выходзіць? Так. Ну. Гэта прям, честно кажучы, вось асабіста для мяне сапраўдная страта атрымалася, таму што вось праз космас і «Тэхнавука» Віталія Ляхновича — гэта два падкасты, які, мне здаецца, я слухаў кожны выпуск. І калі «Тэхнавука» зараз вось крыху ўсё яшчэ выходзіць час ад часу, там з вялікімі памерамі часу паміж адным ці другім выпускам, то «Праз космас» быў падкастам, які да апошняга трымаў вось сапраўдна тое, што ён выходзіць вось праз пэўны час. Я ведаю, што ён выйдзе, я яго паслухаю. Вось таму гэта, хлопцы, трымайцеся. Ну, мы толькі пачалі. Вы, дарэчы, ўжо, то у вас зараз колькі, 6 выпускаў? 6 выпускаў. 6. Вы Ну, можете «Праз космас» праз 4 выйшла- выпуска ўжо падавацца на ўсіх пляцоўках на гэтыя, божух, на фічары. фічары. На што? Так, та і займіцеся гэтым вельмі, вельмі дакладна, дасылайцеся кожны тыдзень ці кожных 2 тыдні, пакуль вы не пачнеце атрымліваць стабільна фічарынгі. А што гэта такое? Гэта пляцоўка, якая вас там, напрыклад, ёсць Apple Podcast, і яны размяшчаюць вас у пэўным рэгіёне, напрыклад, у Беларусі, что для вас самое важное, на старонцы самой аплікацыі. То бок чалавек открывае Apple Podcast і бачыць адразу вас першымі у подборцы. Тое ж самае можна зрабіць на Spotify, тое ж самае можна зрабіць на YouTube Music, тое ж самае можна зрабіць на Яндекс Music, калі вы там размяшчаецеся. Вось і гэтак далей, гэтак далей. Гэта дазваляе заўжды ахопліваць новых і новых слухачоў, а ўсё ж таки вы падкаст, і глядзяць вас, ну, агулам будуць глядзець меней тады, чым вас будуць слухаць, але там аўдыторыя больш сталая, яна больш такая супольная, і гэтая аўдыторыя, яна, калі трэба, яна у адрозненні, ну, вось у мяне так, то YouTube аўдыторыя, яна вельмі мала фідбэку дае, вельмі мала. Тыпу, там можа быть, напрыклад, там 1200 праслухоўваннем на выпуске, але пры гэтым будзе 10 каментароў. Вось на Apple Podcast і на Spotify, і на астатніх платформах, асабліва дзе ёсць размяшчэнне каментароў, вы атрымліваеце на кожны выпуск больш некага фідбэку, і гэтыя людзі потым спакойна канвертуюцца, прыходзяць да вас у тэлеграм-каналы і гэтак далее, гэтак далее. То бок фічарынг — гэта на дадзены момант асноўнае, што можа вам прыносіць на аўдыопляцоўках новых слухачоў. Ну, круто. Окей, я пару слоў скажу на гэтую тэму, на тэму смерці падкастаў і ўсяго такога. «Праз космас» не слухаў, ведаў пра суполку, але штосьці, ну, чамусьці мне было не вельмі цікава. Я так разумею, там монападкаст быў? Так. Так. Вось я звычайна люблю паслухаць падкасты за хімію нейкую паміж вядоўцамі. І гэта адзін момант, а другі момант: увогуле нічога страшнага не бачыў тым, што калі мой родны падкаст перастане існаваць, таму што мэта подкаста не ў тым, каб весці падкаст, а ў тым, каб быў тым, каб быў патрыён і людзі на яго падпісываліся. Значыць, калі у нас не будзе выходзіць падкаст, хутчэй за ўсё, гэта будзе значыць, што мы гэтую праблему неяк вырашылі: альбо мы памерлі цалкам там як праект, альбо мы вырашылі гэтую праблему. Альбо мы памерлі. А, ну, слухай, ёсць пэўны плюс у тым, што мы распачалі падкаст. Напрыклад, мы ніколі так часта не размаўлялі, не тэлефанавалі адзін аднаму так часта. Мы пачалі хадзіць у кіно, штосьці абмеркаваць. Вось, значыць, мы даведаліся, якія прыярытэты ў Егора: паглядзець кіно, паразмаўляць са мной. То бок не пераблытайце. У гэтым ёсць штосьці ўсё ж такі больш плюсаў, чым, ведаеш, такога высілкаў. Не, канешне, у мяне ў прыярытэтах паразмаўляць з табой, але я кажу пра галоўны прафіт, як бы, які я атрымаў, таму што з табой я бы і размаўляў і без падкаста, просто менш. На кухні. Вось, але я за карацей, я ўпершыню пайшоў у кіно у Польшы менавіта з мэтай, каб потым гэтае кіно абмеркаваць у падкасце. І у мяне быў нейкі блок схадзіць у кіно, таму што гэта трэба было ісці ў кіно на англійскай мове з польскімі субтітрамі, і ў мяне унутры быў нейкі страх, што я просто прыйду ў кіно і я там не кайфану, таму што я не настолькі ідэальна валодаю англійскай мовай, глядзець кіно, кантэкст ўсё роўна зразумееш. Вось, тым больш польскай. Да свайго сораму, я все яшчэ не ну, блага як бы валодаю мовай гэтай. Вось, але я схадзіў і я кайфануў, і я такі: «Вау, дык можна хадзіць все ж у кіно і разумець». І вось я цяпер хожу ў кіно не толькі дзеля таго, каб абмяркоўваць яго ў падкасце. Я так просто хожу ў кіно, не ведаю, мне по кайфу, але я таксама гляджу на ангельскай з літоўскімі субтытрамі. Гэта мне дапамагае яшчэ і крышачку літоўскую разумець. Плюс я зараз хаджу на заняткі по літоўскай мове, і вось зараз, калі раней я ўвогуле, вось для мяне, я раней на субтытры на літоўскай мове ўвогуле не глядзеў. Тыпу, я просто слухаю, мне было нарм. А цяпер я яшчэ гляджу на субтытры і нават такі: «О, гэтае слово я ўжо ведаю, і гэтае слово я ўжо ведаю». У мяне так з польскай. Але ж літоўская, яна ж і складаная, гэта зусім іншая моўная група. Складаная, гэта просто пиздец нейкі. Я калі пачаў ёй займацца, мне усе казалі, что літоўская мова складаная, але ніхто не казаў, что літоўская мова пиздец якая складаная. Вось, для мяне гэта, конечно, жудасна. Няма ніводнага слова, якое б ты ведаў, няма ніводнага аналага, зусім по-іншаму працуюць падзяжы, зусім по-іншаму працуюць скланенні. Тут ёсць скланенне ва ўсяго, тыпу, калі ёсць слова, да яго ёсць, блядь, 152 скланення, і усе будуць розныя. І з гэтых 152 скланенняў у іх яшчэ будзе 372 выключэнні, якія трэба будзе ведаць на памяць. Так, мне рассказываў сябра, что тыпу вось у нас, напрыклад, там скланенне, так, там, я не знаю, агучка, няма агучкі, а ў літоўскі, умоўна кажучы, можа быць агучка, але няма трыцератопса. Ну, тыпу, там ледзь не карані іншыя могуць быць ну, змяняцца пры скланенні. Но тут атрымліваецца, што у тебя слова агучка няма, гэта будзе родны падзеж, у літоўскай мове гэта будзе вінавальны падзеж. І тыпу яно для цябе так не працуе, таму што табе адразу няма чаго агучкі, а тут няма што агучкі. Вось, і атрымліваецца, што ты можаш пераблытаць канчатак, а калі ты блытаеш канчатак, вось увесь сказ ён страчае сэнс адразу. Няма агучкас. Мінус, я не знаю, все, забарона на въезд. Сацыяльны рэйтынг. Я магу сказаць, што у Літве вельмі шмат чаго не сканчаецца на ас, гэта толькі назоўнікі мужчынскага роду. Вось. І іх не тое каб шмат, у тым-то праблема. Вось гэта было б вельмі лёгка, калі б ты браў назоўнік і ставіў да яго ас, і ўсё, вось яно так і застава. Але гэта вось зусім так не працуе. Гэта вось у нашым гэтым банальным разуменні яно вось можа неяк так, але шкада. Не думаў у Польшу пераязджаць? Ну. Да, слухай, мне падабаецца ў Літве. Ты ж валодаеш польскай, так? Ну не, я не тое каб ёй валодаю, я яе вучыў у школе. Вось, і я магу разумець на базавым узроўні. Калі мне нешта не хутка кажуць ці я вось нешта чытаю, я магу збольшага разумець кантэкст таго, што мне кажуць, ці таго, што я чытаю, калі мне знаёмае слова. Але час ад часу вось я калі там у апошнія разы ў Польшчы прыязджаў і я замаўляў сабе, мы пайшлі ў рэстарацыю, я замаўляў сабе вячэру, і у выніку і я вось яе паспрабаваў замовіць, а чувак, які са мной размаўляў, я мне сказаў: «Не, дзядзька, лепей на ангельскай, таму што я табе вось просто ні халеры не разумею». Вось, было так. У мяне падобная гісторыя ёсць. Я быў у Аўстрыі, не ведаю, калі, год таму, напэўна. Вось у Аўстрыі, ну, як бы свая нямецкая, Нямецкая. там як бы, свая, але нямецкая. А я нямецкай мовай валодаю на даволі добрым узроўні. Я штосьці там у краме штосьці там не мог знайсці, я звяртаю, я чую, што яны, ну, на сваёй, на аўстрыйскай, так бы мовіць, размаўляюць. Я штосьці там ла-ла-ла ла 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 ла, ён мяне паслухаў такі: «Окей, how can I help you?» Настолько все херово, Усё не можа дарма. быць. Што вучыў, усё дарма. Так. Гэта вельмі, я такі: «Ух». Называется нам. Ну, прыблізна тое самае з польскай у мяне цяпер. Ну, короче, ва ўсіх адна і тая ж праблема, але, дарэчы, гледзячы на нашу статыстыку, у нас 73% слухачоў знаходзяцца ва ўнутры Беларусі і не разумеюць нашыя праблемы, таму што якая розніца? Я таксама не разумеў гэтых праблем до 22 года. Ладно. Так. Просто, короче, я не ведаю, мне здаецца, я ніколі не вывучу літоўскую мову, яна застанецца дзесьці вось. Мабыць, я яе падцягну да ўзроўня там А1 ці А2. А2 гэта вось, дарэчы, А2 на літоўскай мове гэта мой найлепшы варыянт. Я нават не буду спрабаваў, не тое каб не буду, я просто не бачу ніякіх варыянтаў, як вывучыць яе лепш. Таму что тут нармальная сітуацыя, калі носьбіты мовы літоўскай размаўляюць на ўзроўні B2. Вось то бок тая літоўская мова, якая ім прападаецца ў школе, і тая літоўская мова, якой яны размаўляюць на вуліцы, гэта дзве розных літоўскія мовы. Я І нам могу сказаць, што А2 гэта... Гавары, гавары. Нам заўжды на курсах па літоўскай мове кажуць, што вось так трэба па падручніку, а вось так трэба на вуліцы. Вось і гэта заўжды розныя варыянты. На вуліцы трэба так, каб цябе не адлупілі там. А вот так Не, трэба на вуліцы. Яны вельмі моцна скарачаюць словы, вельмі просто моцна. Прикольно. Жорстка. А2 гэта нармальны ўзровень. Нармальны Можна бытавы размаўляць, разумець. Ну. Так, У мяне і таму пакажа кажу, чалавека бензапілу. 0,5. Я большага на дадзены момант гэта не дазваляю. Слухайте, я з вас яшчэ хацеў выцягнуць што-небудзь, які-небудзь невялічкі анонсік. Можа, вы там нешта яшчэ думаеце агучыць там ці нешта такое? Егор, расскажы штосьці. Можа, заказікі якія падалі. Ну вось ці просьбы? мы тут сабраліся, склад містера Біста, агучым адзін выпуск. За грошы, так. За грошы, за грошы, так. Вось. Half-Life у нас рыхтуецца. Ну, А ўжо гэта мы ўжо агучаны. чулі. Гэта агучана. А ўсё, а з новага не. А, ну, ёсць яшчэ, рыхтуецца пераклад «Гарбатай гары». Вось, ну, пакуль робім бясплатна, гэта не заказ. Але можете скідваць грошы, калі Але можете хочаце скідваць пачуць грошы, так, калі хочаце пачуць, як мы з Егорам будзем увасабляць гэтыя 3 тыдні наши у намёце. Зборы. Валіка ёсць проба нават на Джилленхола. Довольно неблагая. Даволі неблагая, год таму рабіў. Ці добра я Вось. зразумею, што трэба данаціць 300 бакс? 300 бакс гэта на закадр, але на дубляж. А, слухай, пацешна, з гэтым звязаная пацешная гісторыя, бо я рабіў пробу як дамашку на наш курс з Бібікавым, і калі Ягор збіраў урыўкі, хлопцы там усе такія: «А, ну, «Гарбатая гара», будзем агучваць «Гарбатую гару», дакладна бярэм на «Гарбатую гару», гэта ж «Гарбатая гара». І ніхто, акрамя мяне, не ўзяў «Гарбатую гару», і я адчуў гэтую здраду такую трошки. «Хлопцы, мы ж дамаўляліся, гэта будзем мы разам усе, где вы, хлопцы?» Я магу сказаць пра сябе: я як бы не збіраўся рабіць «Гарбатую гару», я бы гэта не заяўляў. Я ўзяў сабе Цімаці Шаламе, таму што ён тэмбральна мне бліжэй, чым Джилленхол. І Вожык таксама ўзяў сябе Ну, таму што ему Шаламе. таксама тэмбральна бліжэй, чым Джилленхол. Але я вось нядаўна пераробліваў некаторыя ўрыўкі, я зразумеў, што можна было яшчэ ўзяць Леонардо Ды Капры, і я яго Так, зрабіў. файна выйшла. Файна выйшла. Я даслаў яшчэ аднаму чалавечку, каб ён мне даў фідбэк, што выправіць, і калі ён дасць фідбэк, што выправіць, я выпраўлю Андрэю і выкладу Бібіку? Так, і выкладу ў паблік. Ён сказаў, што паглядзіць, але Але калі гэта будзе? Ну, я яго тыкаю уже: «Давай глядзі, давай глядзі, давай глядзі», Таму што я яму скінуў выпраўленую версію пасля тваіх заўваг. А Вожык мне нічога не сказаў пра заўвагі. А вось чакаю, що Пра заўвагі не. скажа. Слухай, А у ну вас круто. Ты Вожыка не пытай пра заўвагі. Вожык абсалютны аматар, і я вельмі непатрабавальна да агучкі. Ну, тыпу, я магу глядзець аднагалоску без інтанацыі, і мне будзе абсалютна нармальна. Мне спадабалася, я паверыў, ляжыць круто. Ну, так. Інтанацыйна таксама. Ну, тыпу, я са свайго досведу не магу нешта заўважыць, бо, ну, я бы зрабіў бы, ну, максімальна, можа быць, прыблізна так жа. Але што там паляпшаць, я не ведаю. Ну, у мяне была літаральна одна, две, тры, можа, Ну, заўвагі. 8, мне здаецца, дзве рэплікі выправіў. Вось там, дзе цыцкі. Цыцкі. Роскошныя цыцкі. Потому что я сказаў, тыпу, на крыкі, а там я потым яшчэ арыгінал пераслухаў, там не было такого крыка. А там не бачна, як ён кажа гэта. Там жа ззаду, по-моему, камера, Па так? дынаміцы Ну, чутна, просто як да. ён целам гэта А, ну робіць, як фраза да гэтага ідзе, то бок ну, ось. Так, трэба пільна сачыць за такімі Я момантамі. калі рабіў дубляж, дарэчы, я адзін раз, можа, паслухаў арыгінал і потым вырубіў яго і цалкам на слепую агучваў. Ну, круто. Тыпу- Слухай, агулам вельмі круто, што ты трэніруешся, бо я так не раблю. Ну, А можа, і варта было б. Я, можа, зараз паскарджуся. Мяне то, блядь, ніхто не кліча на галоўныя ролі ў іншыя праекты. Мне трэба было свой праект рабіць, каб мяне клікалі на галоўныя ролі, разумееш? А гэта Вось. тыпу, гэта нейкая тэорыя змовы ці чаму цябе не Напэўна, клікалі? так. Просто справа ў тым, што Ягор на пачатку майго роднага гука абіраў самыя такія галоўныя і цікавыя ролі сябе. Вось, а мне даставаліся галоўныя злодзеі, другасныя персонажы, файныя, але не галоўныя. І потым мяне пачалі клікаць іншыя праекты на галоўныя ролі. І, ну, я што, дурак, адмаўляцца? Такі: «Ну, галоўная роля, бляха, канешне, я іду». І вось я праз сваю трошкі пыху ўжо такія іду на гэтыя галоўныя ролі. Но мяне і не на галоўныя не клічаць іншыя праекты. Я таксама не разумею, я заўсёды ўсіх клікаю. Ну, Вожык адзіны, дарэчы, вось хто кліча мяне. Ну, тыпу, Вожык заўсёды напіша там, што спытае, а іншыя ноль рэакцыі. Таму так. Я разумею, што я праз вось гэтыя ўсе менеджерскія штукі, гэтых праверыць, гэта што я просто пачаў адчуваць, што я мала агучваю увогуле і мне хацелася больш. І альбо бывае, што паклічуць, але там, ну, не тое каб міскас, ну, просто мне прыходзіцца не зусім моя роля, умоўна кажучы, а хочацца паагучваць тое, дзе ты сядзіш, дзе табе комфортны плюс-мінус тэмбр, і ты можаш уже думаць там над акцёркай нейкай, вось і ўсё так. Таму раблю, что называется, в соло, вось урывачкі прыходзіцца рабіць, вось ніхто не кліча на Ну. што мяне там не паклікалі апошняе, што там выйшла ад Кінакіпы, вось? «Нягоднікі»? «Нягоднікі». Да, «Нягоднікі» мяне ніхто не паклікаў. Вось на «Паразітаў» мяне не паклікалі, на Грэшніка. «Каскадзёра» мяне паклікалі на 7 рэплік. Что там выйшла? «Грэшнікі»? «Грэшнікі» я просто промаўчу. Вось, потому что Ну, дзіўная сітуацыя адбылася там. Ну, скажем, я промаўчу, таму что як бы мне трэба было, напэўна, больш выразна сваю пазіцыю выразіць, ну, а я як бы тады умоўна гэта схаваў, і зараз ужо як бы праз паўгады махаць кулакамі сэнсу няма, але сітуацыя была максімальна для мяне непрыемная. Вось таму так, толькі ў сваіх праектах, ну, альбо вось Вожык пакліча. Вось. Альбо гэта нейкія старыя праекты там, анібелаўскія, якія дагэтуль цягнуцца, там, кшталту «Зорныя войны» там ці «Вокс Макіна». Просто больш-менш нейкія суполкі ёсць сфармаваныя. І ў такіх суполках прасцей, просто прасцей, на маю думку. Калі у тебя там есть уже 3-4 чалавекі, давайте, ну давайте, і все. Тут І вон погнали. робяць Гары Поттера на 20 чалавек каста і Хто гэці людзі? Так. Там палова анібелаўцаў яшчэ, вось, і як бы ніхто не спытаў, что называется. Я скажу шчыра, да Гары Поттера ноль пытанняў, я б не пайшоў просто сам у гэты каст. Вось, але ну, але спытаць маглі б. Але спытаць можна было б, ну, павагу нейкую праявіць. Колькі я ўжо гадоў гэтым займаюся, і мне, блядь, прыходзіцца все адно выпрашваць нейкія ролі. Калі хочаш вось дзесьці паагучваць, мне трэба пісаць: «Я хочу, возьмите мяне, калі ласка, яшчэ вось на гэтую ролю». Таму что калі не скажаш, на якую ролю, будзе як з «Рэха тэрора», што паставілі мяне там на, ну, у мяне ноль галоўных персонажаў абсалютна. У мяне там было такое, што серыя, у мяне там альбо ноль рэплік, альбо дзве рэплікі, не персонажы у серыі ад дубляжа, ад анібел. Можна мяне уже было на штосьці цікавае паставіць. Вот, так что вось так, таму, блядь, і прыходзіцца рабіць мой родны гук. Таму, рабяты, клічце, пытаеце Егора, ён не заняты, ён не заняты, яму няма што рабіць, таму клічце. Не, я, вядома, заняты, але агучыць — гэта зусім значна прасцей задача, чым там арганізаваць гэта, зменеджерыць і потым праверыць. Агучка — гэта самая хуткая, блин, самая простая, так что просто. Ну, умоўна просто, то бок ты ж вялікі шлях робіш до таго, каб стаць плюс-мінус норм агучкерам, але ў момант, калі ты уже выходзіш і за мікрафон садзішся, гэта адносна простая штука. Мне дагэтуль складана, я не ведаю. Я нават учора, калі падыходзіў да, ці пазаўчора падыходзіў да 1670, я такі думаў: «Бляха, а калі я не дам рады, калі ў мяне не атрымаецца?» І вось я слухаю там штосьці там нідзе, гэта кожны раз для мяне нейкія такія высілкі дзіўныя. Полюбі. А ў плане Ты просто іншымі справамі асабліва не займаўся. Ці заснуй свой проект таксама можа. Просто табе пашчасціла мець прыгожы тэмбр, голас, і ты ўклаўся ў акцёрскую гульню ў свой час грук так, каб быць добрым акцёрам, і у цябе няма праблем з тым, што агучваць. Таму табе не трэба там рабіць умоўна зараз свой проект. А як бы вось мы з Вожыкам умоўна таксама нас ніхто не клікаў, нам прыходзілася самім сябе клікаць, вось, самім шукаць, што агучваць, і мы гэты шлях арганізатарскі, менеджерскі прайшлі. Так вось, у прадукцыі фільма некай агучкі агучыць — гэта адна з найпрасцейшых час. Ну, гэта так. Самое просто, напэўна. Вось. Ты яшчэ перакладамі не займаўся. Ну, вось, так. Альбо ой, это ўвогуле пиздец. Ну, тут зараз хоць Ой. ёсць нейкі чат GPT, які можа дапамочь просто. Ніхуя не дапамагае, это Ну, такая ладно, залупень. так. Не, я скажу шчыра, я спрабаваў там штосьці перакладаць з дапамогай чата GPT. Не, гэта кепска, гэта не то, гэта не яно не кладзецца. Я уже не кажу там просто пра тое, што ён там банальна памылкі робіць. Гэта просто не ляжыць. Я перакладаў, напрыклад, звычайныя тэксты, навінныя, напрыклад. Нормас, можна браць. Ну, штосьці такое, проза нейкая. Любая мастацкая штука просто смокча. Дагэтуль нейрасеткі з беларускай мовай не сябруюць. Я столькі усялякага дзярма там заўважаю І у гэта да адказах. лепшага. Не ведаю, бо шмат хто такі: «О, по-беларуску будзе там, я не ведаю, там, ну, нейкіе там украінскае слово там». Я ж бывае, ну, глючаць іх, яны пачынаюць там украінізмы там адну за адным лупіць. І ты такі: «О, так, гэта по-беларуску». Я ж- Мне недавно пыталіся даказаць, што вось агучка нейронаўская на беларускай мове, якую там рабяты робяць, да яна па інтанацыях такая ж вось, як там Гарбуз за кадрам агучыў нядаўна ролик там штосьці пра беларусаў, там пра беларускую нацыю, не памятаю, там карэцей, нешта гістарычнае было. Вось, і там агучваў Олег Александрович, вось, і маўляў, ну, ён таксама без інтанацыі там агучыў навукова-папулярны тэкст, амаль тое ж самае, што ў нас зараз нейронкі робяць. Што ж я магу сказаць? Я не чуў гэты, што ён агучваў, я не чуў, з чым параўноўвалі, але з таго, што я чуў, што робяць нейронкі, у іх велічэзны прабел у логіцы вуснай На вельмі дзіўна будуюць саму інтанацыю, якую вось, тыпу, мне здаецца, яны расцягваюць тыя словы, якія не трэба расцягваць, яны хутка кажуць тыя словы, якія, наадварот, трэба расцяг. У іх вельмі дзіўна падаюць інтанацыйныя вось гэтыя націскі. Так, гэта калі мы гаворым пра словы, але ж у сказах пэўна адзначаць лагічны націск на галоўных словах, але ёсць і другасныя націскі і гэтак далей, і гэта ўсё гэтым трэба ўмець жангліраваць, трэба уметь знайсці галоўную думку і яе перадаць. І гэта лагічныя націскі, гэта паўзы рознай працяжнасці і гэтак далей. То бок гэта дысцыпліна пэўная акторская, вось логіка вуснага маўлення. Вось мы калі Бібікаву набывалі, ну, тыпу, рабілі домашнюю студыю, так вось, ён раіўся наконт гэтага са сваімі там знаёмымі гукавікамі. То бок гэта не я яму абіраў мікрафон і картку, а ён сам абіраў. І там, по-моему, такія круцілкі якраз і ёсць на яго карце. А ты памятаеш, што вы увогуле набылі яму? Ну так, ну, не памятаю, але ў мяне дзесьці ёсць. Бо я таксама думаю новую карту калісьці набыць. Ой, там прикольная карта. Яна бэушная каштавала як новы Focusrite 2 на 2. Ого. Ну, нормально. Там нейкі SSL, штосьці такое зараз. Не ведаю, я даволі даўно адышоў ад таго, каб карыстацца аўдыокарткамі, таму што гэта незручна. Даволі моцна абразае цябе, даволі складана гэта ўсё падружыць дома, калі ў цябе няма стэкавага лампавага прыэмпу, то і няма стэкавай аўдыокарткі, там гэтай праблемы няма. А вось, напрыклад, у цябе есть звычайны Focusrite, і ты хочаш да яго далучыць які-небудзь гэты Cloudflare ён называется, просто звычайны лампавы прыямп, ці калі у вас ёсць там саюзаўскі лампавы прыямп, я карыстаюся прыямпам ад SE. Няма такога, чтобы каб яны добра гучалі, таму што на звычайных аўдыокартках, на якіх няма убудаванага нойзгейта, няма вось гэтай тэмы, што шум ад прыямпа ён можа прыбірацца на ўзроўні жалязякі. Табе заўжды пасля гэтага трэба будзе залазіць і вычышчаць кожную стужку ад вось гэтых вось шумоў, і гэта просто забірае дадаткова, тыпу, 1,5-2 гадзіны. Мне прям Слухай, а ты пра прыямп кажаш, ты кажаш з пункту гледжання гітары ці ты праз гэты лампавы прыямп падключаў голас? Голас? Так. Гэта сур'ёзна. У меня зараз голас праз яго гучыць. Ён даволі моцна. Что? Праз прыямп? Так. Ну, праз ампліфаер дакладней так сказаць. Сур'ёзна. Ён просто вельмі моцна, ён дадае, ведаеш, вось такой лампавай кампрэсіі у цябе. Ну, так. Вось тэмбр пачынае гучаць крыху по-іншаму, таму што вось у цябе, асабліва ў сярэдніх і ў пачатку нізкіх, дабаўляецца такога багацця нейкага, ён гучыць просто сам по сабе платней. А потым, калі яшчэ робіш эквалізацыю да гэтага, то галасы прям сапраўды. Цікава было б паспрабаваць агучыць праз такое, а? Трэба з Арсенем паразмаўляць, ён пізды не ўстаўляў. Вось. Ну вось гэта, як па мне, гэта хутчэй для падкастаў, таму што яно дазваляе табе просто і калі апаратна умоўна ўсё зрабіць і адразу атрымаць гатовую дарожку. Вось, калі яно ўсё адно на пасце потым робіцца, то мне здаецца, лепш атрымоўваць максімальна чысты сігнал. Ну, я не ведаю, у мяне зараз постпрадакшн складаецца з таго, што я просто умоўна накидываю гэты, раблю эквалізацыю, накидываю да гэтага гэты мультыбэнд кампрэсар, вось, і наверх яшчэ вешаю просто лімітар, які не дазваляе падымацца галасу вышэй, чым -6, і ўсё. І яно заўжды нармальна. Але пакуль я да гэтага прыйшоў, вось, асабліва да гэтага сетапа, было вельмі шмат боля ў жыцці. Меня таксама фокусрайты былі, іншыя мікрафоны. Я даволі шмат часу карыстаўся Shure SM7B. У выніку я ад яго, як не дзіўна, адмовіўся ў бок вось гэтага рода. Кароч, гэта ўсё даволі складанае пытанне. Можна калі-небудзь гэта сабрацца і папіздзець проста пра абсталяванне. Абмеркаваць этапы, знайсці самы лепшы. Можа, самы прыкол, што я ў гэтым, напэўна, буду самы мінімальны адукаваны чэл, потому что у мяне за ўсё жыццё было толькі две аўдыакарткі, гэта M-Audio Fast Track. У меня таксама быў Fast Track 2M2. Самы першы і Focusrite 2.2 трэцяй генерацыі і адзін вось гэты мікрафон. Все, больш ніякіх не, ну, маіх. Я яшчэ карыстаўся, браў у Вожыка, карыстаўся вось гэтым родаўскім, мне не зайшло. Я яго прадаў, дарэчы. Да. А я вось, ён у мяне зараз. Ну, не Вожыка, а агулам такі ж сам. Ну, не Вожыка, так. Так, трэба думаць, што браць. Сапраўды, я таксама думаю там пра нешта дынамічнае з аднаго бока, ну, але пакуль мяне так задавальняе і як бы Да, файна гучыць. Я не бачу просто сэнса траціцца на штосьці, калі вось што я дакладна скажу, што важна пры агучцы, гэта нармальны пантограф, гэта каб зручна было. Факт. Гэта каб зручна увогуле ты што каб у тебя все гэтыя прылады твои неяк зручна стаялі, гэта каб у тебе стол яшчэ пажадана там неяк вось так падымаўся і апускаўся, таму что каб ты мог устаць, напрыклад, вось, і паагучваць стоя. Гэта, ну, гэта нейкія такія штукі. А з тэхнічнага пункту гледжання ёсць нейкі мінімальны набор, хай пісацца будзе. Агулам пісацца стоя — гэта просто раскошны максімум. Не заўсёды трэба. Не заўсёды трэба, але гэта просто зручнасць таго, як ты записываешься, гэта плюс 100 адразу. Таму что Я вам потым покажу, свой агучкарскі сетап у шафе, бо у мяне пакой, ён цалкам вось гэтыя голыя сцены. Мне здаецца, нават будзе ў падкасці чутна, якое тут рэха. Таму для мяне гэта не раскошны максімум, а вось базавы мінімум — гэта сысці ў шафу, навесіць гэтую коўдру і вось у шафе ды агучваць. Мы так раней вакалы для майго гурта пісалі заўжды. База. Мне здаецца, усе павінны прайсці праз шафу. Ну, спачатку перад шафай ты павінен просто под коўдры записываться. Садишься просто на ложак, накрываешься коўдрай і пачынаеш, вось тут ноутбук стаіць, і ты гэта нешта. Яшчэ шуміць. Так, ну, о, дарэчы, так. Пра стоя і сидя, як лепш пісацца, да? Вось тут Гандальф, напрыклад, наш записываўся сидя. Ну, я падазраю, што Элранд ужо хутчэй стоя, але Гандальф пісаўся сидя. Ягор, а Голум, мне цікава. Я не знаю. Вось як Эл з «Сшытку смерці». Ну, вось так вось. Таксама думаю, то так трэба было неяк. Ну, Бібіка ўжо выкладаў тыпу бэкстэйджы. Але ўсе мы ведаем, як гэтыя бэкстэйджы пішацца, таму я не знаю, як ён запісваў насамрэч. Вось. Ну, ясна. Так вось, сэнс у тым, што калі ты сядзіш і ты яшчэ можаш так на крышачку нагорбіцца, а хто там вакалам займаўся, таксама ведае, што калі ты крышачку нагнешся і калені бліжэй да жывата прыціснеш, так табе апору лепш прасцей трымаць. Вось. І прасцей гучаць ніжэй менавіта. Бібікаў стараўся максімальна ісці ўніз, мы яго і так пітчылі. Калі ты сядзіш і вось ногі да сябе? Ну, не ногі да сябе, ну, карацей. Згорблены, калі ты. Нізка гучаць сидя прасцей. О, трэба Вось. паспрабаваць. Ну, так, і старэй, вось гэта все. І старэй. Вось, ну, карацей, яно больш натуральна неяк адбываецца, плюс табе яшчэ трэба крышачку фізіку перадаць старога чэла, і ён жа ўжо таксама такі Згорблены. стары, да, і вось ты так оп, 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 оп. Да, і вось пайшла вось гэтая тэма. Таму я знаю, што Гандальф пісаўся сидя 100%. Вось, астатняе не знаю. Але ж, ну, слухай, мой данітор таксама сидзе. Калі ты сядзіш роўна, у цябе нішто не перашкаджае твайму жывату, вось дыяфрагме, то гэта амаль як ты стоячы пішашся. Стоя вольней сябе пачуваеш, конечно. Я на гэта гляджу зусім іншага погляду. Калі ты заўжды пішашся сидзя, рызыка таго, што ў цябе абразуецца гемарой, яна даволі высокая. Трэба заўжды гэта неяк чаргаваць. Таксама. Валідны. Праўда. Мы ўжо гэта пацаны старыя, таму трэба думаць пра гэта, пра узлы. Так, пасядзеў, пайшоў, пахадзіў. Хочу крыху павернуцца да тэмы з іішкай. Як вы, як агучкеры, вы ж рабілі выпуск пра ІІ, вось, і ШІ. Вось, вы рабілі выпуск пра ШІ і пры гэтым рабілі з ім скетчы. Атрымалася даволі прышпільна, крэатыўна, але як вы увогуле ставіцеся да выніка? То бок тое, што яно рэальна гучыць крэатыўна, калі ён там у вас жыве як персонаж, гэта 100%. Але вось вы карысталіся Eleven Labsам, як вы зараз просто якую адзнаку б вы паставілі яму за працу? Слухай, я недавно Валику скидывал рилс. Там не Eleven Labs, там, по-моему, Veo 3 ці штосьці такое. Там прям паўнавартаснае. Там пародыя на Там пародыя, так, пародыя на пародыю, але я праю, калі у нас ёсць такая магчымасць, разам паглядзець гэты рылс. Вось гэты рылс. Яго зрабіў, дарэчы, акцёр, ён, по-моему, у Латвіі жыве, але ён у Купале граў Купалу. Так. Вось, і ён Я нават з ім асабіста знаёмы, так атрымалася крышачку. Вось я скінуў у чацік гэты рылс, давайте яго просто паглядзім, і вы самі скажаце, як вам. She loves you! Да она не может любить меня! Love me! Да я люблю тебя! I love you! Маша. Слухайте, ну гэта сапраўды нешта прышпільнае. Там вось самы першы сказ, ён самы праўдзівы ці другі. Не, я не пра відэа, я пра тое, што ў апісанні відоса напісана, кшталту: ці можа ШІ замяніць акцёра? Мы не ведаем, але мы можам сказаць, што ШІ гучыць на ўзроўні кепскага акцёра. Ну, слухай, мне вось чамусьці здаецца, што калі ты перакладаеш па-ангельску, ШІ гучыць нашмат лепей нібыта, Ну, чым на гэта любой лагічна. іншай мове. Таму што я зараз ты же Eleven Labs слухаю на ангельскай мове, і вось я ўжо не адрозніваю, але я не носьбіт мовы ці што. Але вось гэта, канешне, даволі прышпільна. Мабыць, гэта дабярэцца да іншых моваў. Ну, гэта лагічна, чаму так адбываецца, таму што датасетаў на англійскай мове просто больш і ёсць над чым вучыцца. Але ну, паглядзім. І фокус на ангельскую мову яшчэ нашмат болей нібыта, чым на ўсе Ну, астатнія. лагічна, так, Ну, так. гэта лагічна. Таму што самая галоўная мова інтэрнэту. Дык вось, якое ваше меркаванне, як у вас атрымалася? Як атрымаўся выпуск ці што? Выпуск мне спадабаўся, прыкольны. Як вы ацэніце працу свайго ШІ вось у гэтых міні-скетчах? Тыпу, ці атрымалася у вас зрабіць гэта натуральна? І вось, мабыць, ёсць дзесьці момант, дзе б вы б маглі сапраўды пераблытаць гэта з агучкай рэальнага актора? Ці Ну, просто не так, пераблытаць наўрад з голасам ці. рэальнага чалавека хутчэй, таму што Ну, да, пераблытаць наўрад ці. актора там. Але вось акторская задача, якую мы планавалі, мне здаецца, яна была выканана. То бок як каб яно гучала вось так вось Як ШІ. штучна, так, каб яно гучала штучна і гэта было пацешна. Не, ну у нас падкаст быў як бы давай паразмаўляем пра гэта ўсё, але каб зблытаць рэальна, як бы не, ну мы ж спецыяльна давалі такія моманты цяжкія, складаныя, якія мы ўжо заўважылі, што нейронка можа нармальна вымаўляць словы плюс-мінус, што яна можа даваць, нават часам ставіць лагічныя націскі правільна. І прынцыпе, калі ідзе спакойная манатонная гутарка, нейронка можа гучаць нармальна. Але калі мы кажам, мы ж все ж пра кіно, умоўна кажучы, моманты эмацыйныя. Ну не, гэта кепска, гэта блага, гэта пакуль яшчэ да жывога чалавека яно не дайшло. Мы ж нават смяяліся, мы глядзелі гэты трэйлер, які нам зрабіў, ён не для нас рабіў, а ён рабіў для там сваіх, Лёша ці Барада рабіў для сваіх всялякіх прэзентацый прыклад таго, як шышка агучвае, так, і ён зрабіў трэйлер «Валадара пярсцёнкаў» на украінскім. Але ён взяў за падмурак, за аснову наш трэйлер майго роднага гуку. Ну і мы просто там ржалі з таго, як яно гэта ўсё агучыла, это таму што Мне здаецца, на ангельскую мову агучыла. На англійскую і на украінскую. І вось гэта там не было «You shall not pass», там было что-то «You absolutely not shall pass». Что не рабі, ты не пройдешь, я это не дозволю. І гэта было так ржачна, что Мой улюбёны момант. Я уже не кажу про то, что, ну, гэта слаба вось на любой мове. Таму пакуль яшчэ жывём, але я, шчыра кажучы, ўжо Рыхтуешся. Не то что рыхтуюся, хутчэй не моцна хвалююся. Ну, калі шыйшка пачне сапраўды рабіць добры дубляж, ну то як бы і добра, а значит, мы пераключымся на штось іншае цікавае, творчае. Можа, мы там зможам, напрыклад, мы і так на гэтым не зарабляем, вот. Можа, будем займацца тым, што будзем пісаць промпты, знаешь, і ставіць задачу, таму что нават чалавек не можа ідэальна зрабіць дубляж. Для гэтага трэба правільна разабраць персонажа. А як правільна? Так? Гэта нават неправільна, а трапна хутчэй. Таму что розныя могуць быць дубляжы, розныя версіі, і мы не знаем, не можем быць заўсёды на 100% быць упэўнены, як лепш, так ці так, таму что часта гэта густаўшчына. То ж самае з ШІ, мне просто складана уявіць, як ШІ нас можа замяніць, так, калі мы самі не заўсёды ведаем, як лепш зрабіць. Вось у гэтым плане то бок будем арыентавацца на ШІ. Ну так, вось зробіць шышка дубляж, напрыклад, мы яго паглядзім, адным спадабаецца, іншым не спадабаецца, як правільна? І хто ж і скажа: «Слухай, ты тут прамазаў, тут трэба так, тут трэба так». Плюс, напрыклад, можем взять японскую мову: у японскай мове одна акцёрская школа, яны вось так эмоцыі свае перадаюць. Мы ў сваім СНД, вось беларускамоўным сегменце, у нас свая школа, мы гэтай эмоцыі по-іншаму перадаём. У Ягора заўжды было такое больш стаічнае стаўленне, мне здаецца, да ШІ у агучкі і увогуле у любым месцы. Ён кажа, то бок, ну, займемся чымсьці іншым. А я вось калі аб гэтым думаю, у мяне думкі ўсплываюць: бляха, ну і чым займацца іншым, што рабіць, зноў на штосьці вучыцца і гэтак далей. Для мяне гэта вось такая марока жудасная. Рабіць падкасты, пацаны, трэба рабіць падкасты. Так, па-першае, рабіць падкасты, па-другое, я все думаю у бок, напрыклад, не агучкі, а нейкага там кіно, напрыклад. Бля. А ты і так вучышся на акцёра. Ну, ты вось свае курсы праходзіш, я свае курсы праходжу. Там таксама трэба будзе сябе агучыць, там тебе шыйшка ўжо не заменіць. Ну, в сэнсе, за цябе твою працу не зробіць. Вось, так што чаму не? Я ўвогуле спакойна да гэтага стаўлюся, праз шышкі будзем рабіць там класныя эфекты, паляпшаць там камеру, там нейкае асвятленне рабіць, яшчэ што-небудзь. Самі будзем вось здымацца, прыдумваць. Промпты таксама хтосьці мусіць пісаць, так што не будзе. Просто разумееце, калі нас у момант, калі нас заменіць ШІ, допустим, ШІ можа выдаваць агучку. Всё адно гэтым хутчэй за ўсё хтосьці мусіць будзе займацца. То прычым, хутчэй за ўсё, каманды не меней нібыта, чым якія агучваюць. Кожны актор будзе пісаць свае промпты на свайго персонажа і гэтак далей. І хутчэй, ну, за ўсё, гэта можа быць так, что ты аддаеш, кланіруеш свой голас для гэтага усяго, там ты паскармліваеш яму там 3 гадзіны свайго матэрыяла, і вось по гэтаму. Не, я думаю, конечно, мы будем арыентавацца на арыгінальныя галасы там арыгінальнага фільма. Але, шчыра кажучы, я не ўяўляю там, каб Netflix зараз, напрыклад, укладаўся ў ШІ агучку яшчэ бліжэйшыя гадоў 5. А з тэндэнцыямі і трэндамі, якія зараз ідуць, я не знаю, заўважылі вы ці не, але мне здаецца, што гэта як бы на слуху, што все, што робіцца ШІ, яно зараз чаканні да гэтага зніжаюцца і стаўленне да гэтага пагаршаецца, да ШІ прадукта. Ну так. То бок раней, калі яно рабіла гаўно, мы такі: «О, вау, прикольна, ШІ». А зараз, калі ШІ рэальна штосьці робіць класнае, мы такія: «Фу, ШІ». Хаця відавочна, якасць вырасла. Таму што Але існуе вось стаўленне гэты пагоршылася. эфект даліны. Ты вось чуеш, ты адразу не разумееш, што вось першыя 3 секунды для цябе гэта яшчэ нармальна, але потым ты пачынаеш чуць вось гэтае ўсё, і у цябе адразу пачынаецца тое, што тыпу нахуй яно мне трэба? Вы глядзелі «Вітаем у Дэры»? Не. Ну, гэта тыпу у боквел ад яно. Там, карацей, я раскажу, чаму я гэта узгадаў. Па-першае, кавярня, прывет, дзякуй за агучку, я гляджу. Там у іх застаўка перад серыялам ідзе такая. Ой, боже мой, як бы вам гэта сказаць? Там дзяўчына нешта спявае на фоне, вось, і там ідуць такія як бы хэппі лайф, такі всякие там, у них все маляўніча і ўсё добра, але ты, ну і там змяняецца карцінка пастаянна, і ты просто пачынаеш заўважаць, што это ні разу не хэппі, і людям страшно, і дзеці баяцца, і там нейкая там рука адарваная звісае, і якую ты раней не бачыў, яна просто з'явілася там. І цябе з кожным разам ўсё так это моташней і моташней, калі ты гэтую застаўку глядзіш. Ось у мяне тое самае зараз з кантэнтам, які намаляваў ну, штучны інтэлект. Я такі: «Ну, прикольно», але мне неяк няўтульна гэта глядзець, мне няёмка робіцца. Ось. Я, ведаеце, што заўважыў? Моя мама мне заўжды кожную раніцу кідае тыпу які-небудзь вось гэты адкрытачны нейраслоп. Так, і раней яна кідала нешта, што было крыпова зроблена, але людзьмі, а зараз кідае чысты нейраслоп, вось прям вось максімальна, прычым такога ўзроўню, якія там, ведаеце, не надо банана робіць, а робіць якія вось якія-небудзь вось гэта умоўныя кітайскія нейрасеткі, якія вось яшчэ застаюцца на ўзроўні якога-небудзь там, ну, тыпу двухгадовай даўніны, калі яны там вось усе мыльныя, усе максімальна дзіўны. Вось там асабліва калі гэта жывёл, ты генеруецца там, напрыклад, нейкі коцік, і яго змест шэрсці просто мыла. Вось, і яна мне цалкам спынілася кідаць гэтыя відарысы, якія вось старыя. Яна вось кідае мне тут толькі нейраслоп, які яна находзіць. І ці мне там цёця яшчэ кідала, што глядзі, я знайшла страчаную песню Фрэдзі Меркурі, а там, ну, тыпу просто суна. Вось. А там это, подзалупный творог собрался, ребята. Мы з калегамі, калі ў кагосьці дзень народзіну, мы ў чацік пачынаем кідаць карцінкі такія адмыслова спецыяльна крынжовыя, але, ну, вядома, там хтосьці кідае, пачаў зараз кідаць згенераваны, але звычайна мы кідаем такія менавіта старыя, вось старыя крынжовыя спецыяльна, і я часам нават такія карцінкі пачынаў сам рабіць. Ну, потому что мне не хацелася там на рускай мове гэта рабіць, я там беларускамоўныя кідаў. Беларускамоўныя прыходзілася рабіць самім, потому что, ну, ёсць моўныя всялякія паштоўкі беларускамоўныя, але яны не выглядаюць крынжова, яны выглядаюць нармальна. А мне трэба, каб беларускамоўныя і крынжовыя, таму прыходзілася рабіць самім. Яшчэ самае складанае — гэта блівотны колер нейкі падабраць, такі, не знаю, Вырвиглазный. Альбо вырвиглазны, альбо матава-чырвоны, такі блеклы, як аблезлае штосьці там, старая фіранка, ось, ну, штосьці такое. Коціка туды дадаць з блёсткамі. Мне здаецца, зараз праз вось усе гэтыя нейраслопы і праз кантэнт ШІ я пачынаю разумець, што такое метаіронія. То бок Само па сабе гэта не смешна, калі вось шутка ці штосьці, але вось сам факт таго, што гэта ёсць і гэта так блага, што ўжо добра, мне штосьці адгукаецца ўнутры, і я шчыра вось люблю пашарыць з сваімі сябрамі там нейкую дзіч, вось рэальную дзіч такую, просто таму что, бляха, гэта такая дзіч, паглядзіце і вы, калі ласка, бо Да, гэтага дадумацца трэба. Мяне юшыць тое, што маслом. Дзеля гэтай дзічы у нас знікла аперацыйная, ой, это аператыўная памяць, яе просто будзе не купіць але або купіць за вялікі ужо, кошт. Ужо. Ну так, ну вось, а будзе яшчэ горш. Дзеля чаго, можа мне хто-небудзь патлумачыць, дзеля дзічугі? Слухай, калі табе цікава, я супраць таго, што ў нас гэта няма аператыўнай памяці. Вось мне таксама не падабаецца. А мне трэба зараз, ну, ноут абнаўляць хутка, новая. Ладно аператыўка, дык падаражэй аператыўка, все астатняе таксама пацягнецца, просто электроніка стане даражэй, каб што. Не толькі памяць, ну, сэнсе, не толькі аператыўка, гэта і SSD, SSD. Так. Усё. І хард-драйвы таксама. Вось мне недавно падарылі SSD-шнік на тэрабайт. Думаю, добра, я яго ў свой вішліст дадаў. Зараз ляжыць новы, як бы не гэта самае. Ну так. Вось яшчэ не ўстаўлены ў малінку. Я вось недавно 1 на 2 тэра набыў, і ёсць яшчэ на тэр. Дзякую Хера Богу. сабе ты багаты! Гэта, здымі капялюх, гэта ж цэлы SSD-шнік. Цэлы тэрабайт. Ну! Бляха, трэба пераагучыць гэты момант. Так. О, бля, клас. Займіся гэтым, Вожык. Трэба. У Вожыка ці што існуе відос, перагучка гэтага мема, дзе: «Да ён нам нахуй не нужен, гэты ваш ШІ». Эй-яй, эй-яй, яны. Ай-яй. Так, ну, ладно. Не, ну, конечно, ужо ж полетела в узрост, тыпу, хутчэй за ўсё і ў вашых крамах, кажу зараз за літоўскія, самыя танныя аператыўкі ўжо падаражалі на 100%. І гэта Ну, два толькі разы, за месяц. А чакаецца, што яны будуць даражэць да другой паловы 2027 году. Трэба ўкладацца ў гэтай кампаніі. Вось што зараз акцыі набыць Nvidia? Не, Там ужо дорага. Transcend нейкія, Samsung, яны Ну, штось робяць. такое. Карацей, трэба заняцца пытаннем і Мікрон. неяк, Трэба ўкладацца ў Мікрон, таму што Мікрон зараз зачынілі сваё падраздзяленне, якія атрымліваюцца для рынку звычайных людзей рабілі памяць, і зараз яны арыентуюцца толькі на кампаніі, якія працуюць з ШІ, то бок тых, хто можа набываць гэта па велічэзным коштам. І дарэчы, на учора ці пазаўчора з'явіліся паведамленні, што у Сіліконавай даліне і зараз ездзяць супрацоўнікі OpenAI просто па крамах і скупаюць усю аператыўку і усе SSD-хі, якія могуць знайсці. Таму что гэта разганяе, тыпу, нам гэта ў любым выпадку патрэбна, а канкурэнтам вось струк. Таму вось мы будзем ездзіць і скупаць. Яны за карпаратыўныя грошы ездзяць і скупаюць. Блять, карпарацыі гэтыя. Ну. Да, я думаю, што трэба ехаць у вёску і укладацца у авечак, у курачак. База. Таму што калі лопне, калі, я раблю if, так, калі лопне пузыр шыішны, то If? Не when? When, хутчэй. А я не ведаю. А вось думайце, А думайце. вось Думайце, думайце. напишите каментарыях, що будзе. If или when? Трэба ўсім, карацей, на Палесе, на Падляшшы. Ну так. Вось і там рабіць сваю, не знаю, максімальна не эка-вёску. Займемся гэтым, як яго, Антыэка-вёска, дауншифтынгам. вось я б Я такое ці што буду Дауншифтынгам. гнаць гарэлку. Тыпу, у Не. мяне шмат вопыту. Да. Ніякай сартыроўкі смецця, толькі так. Вось паставім там дата-цэнтр свой. Які дата-цэнтр, Ягор, мы будзем рабіць гарэлку і квас. І сервакі пад агучку. Малінка толькі. твоя будзе круціцца, там нам хопіць. Ну, тэрабайт гэта падзелім. Ну, Твой. Ось. Выкупім. Ну, на той час дорага будзе. Там можна будзе бутерброды, напэўна, рабіць такія на малінцы, знаешь, і будзе вось такая малінка чыста, нібы як хмарачос такі. Вось, і там будуць З адных стаяць SSD-шнікаў. Шмат, так, будзе стаяць у малінку, там уваткнем, там, я не знаю, 100 тэрабайт Бляха, гэта ж- SSD, і будзем туды просто фільмы пірацкія заліваць, і будзе стаяць яшчэ побач нейкі VPN сервіс, які будзе гэта ўсё раздаваць. Ведаеце, што гэта мы будзем першымі крыптафермерамі. Не ўпэўнены, што будзем першымі, але Да, вось крыптапіратамі. Крыптаферма вось мне падабаецца, крыптаферма норм. Крыптавёска. Галоўнае, каб не Крыптавёска. экалагічная максімальна. Можна яшчэ завод пабудаваць нейкі побач. Бляха, по SSD каб рабіць, так? Завод SSD. Просто Падляшшы. Ганять на гэта, на фермерскія рынкі, прадаваць вось побач з тобой будуць чувакі прадаваць яйкі, а ты свае самавырабныя SSD-шнікі. У пластыкавых, максімальна пластыкавых Пакетах. Пакетах. Так. А ты будзеш гнаць не самагон, а нейраслоп і разліваць его. Усё адно, яны ж накупілі гэтых, бляха, SSD-шнікаў. Чаму добру прападаць? Ну, Ну? так. Ну так. Працаваць гэта ўсё будзе на бензіне. Наколькі хутка мы База. просто апынуліся ў кіберпанку. Я вось калі ў дзяцінстве гуляў у Deus Ex першы, я не мог сабе ўявіць тое, што я калі-небудзь буду сапраўды вось так жыць і пра такое Лёша, размаўляць. Ўжо ёсць імпланты. Я ведаю. Ну што перашкаджае як бы сабе яшчэ там якія панавешаць? Да ніхера. Захацелася Я пакуль не хачу адпільваць нейравёску. сабе рукі. Давайте А! нагенерым нейравёску, я вам прапаную. Да мяне толькі што дайшло: у кіберпанку былі гэтыя брейндансы, называется. Ну, калі яны надзявалі там і бачылі там всякие, па сутнасці штучны інтэлект — это першы крок. Ну, тыпу, нагенерым сабе там, да, засталося толькі навучыцца перадаваць гэтае, ну, пачуцце Пачуцце. чалавека, так. Класна І будзе. все. Я сёння чытаў артыкул прышпільны наконт таго, наколькі моцна змяніў штучны інтэлект порна. Тыпу, ну, хутчэй за ўсё, вы ведаеце пра розныя Janitor AI, где ты просто перапісваешься і займаешься віртуальным сексам. Я не ведаю, мне сябар расказваў. Вось, а Можа, зараз нават і яны паказваў. пачалі навучаць на порно датасетах, просто яны Бля. скармліваюць відосы, і атрымліваецца, што зараз ўжо першай камерцыйная мадэлі з'яўляецца тэксту відэо у порна. Вось, і яно зразумела, што гэта ахуець як неэтычна, таму што гэта робіцца ўсё без дазвола, ўсё такое. Але праз пару год, хутчэй за ўсё, нас чакае просто засілле сінтэтычнага порна, якое тыпу ствара, і будуць хутчэй за ўсё з'яўляцца студыі, якія яго робяць, і там тыпу вось, тыпу, Дык вось такі куды жанр. аператыва. Вось, Ягор, вось куды нам трэба, калі штучны інтэлект Укладацца, прыйдзе ў агучку, мы займемся іншымі рэчамі. Першы інвестацыйны у нас сёння, адукацыйны. Ну, Што? Шчыра кажучы, я асабліва будучыні за гэтым не бачу. За чатамі хутчэй так, а за генератыўнай парнухай, шчыра кажучы, не вельмі. Яе таму што і так да хера. Тыпу, ну, я пакуль у гэтым сэнсу не бачу. Мне здаецца, зараз, калі спыніцца як бы прадукцыя парнаграфіі, то таго, што ўжо ёсць, блин, хопіць чалавецтву надоўга. Вось. Ну, не знаю. Драчыць, не перадрачыць. Ну так, так што як бы я асабліва ў нейра гэтай фігню не у нейрапарнуху не веру. Я б не укладаўся. Вось. Прычым А мне здаецца, я чыста ўсё нашмат больш горш, чым табе здаецца, бо чалавецтву заўсёды трэба вось хлеб і відовішча, і відовішча, калі гэта звязана з голымі цыцкамі, то гэта бомба. І калі ты сам можаш прыдумляць гэтыя цыцкі, Вось, гэта жорстка. Я кажу, я просто плюс-мінус вось у чацікі гэты я окей, я вось думаю, што гэта так. Я думаю, что там ужо, блин, шмат у якіх мадэляў на OnlyFans там які-небудзь ушлы нейкі чэл мусіў падрубіць нейрасетку, каб яна ім там адказвала. Я нават ведаю такі стартап, дзе адна онліфаншчыца знайшла інвестараў і робіць свой OnlyFans, але дзе будзе на палову генератыўныя дзеўкі, а на палову просто мадэлей. Ну, карацей. Вось, але я кажу менавіта непасрэдна там пра парнуху, напрыклад. Ну, навошта нам генерыць вось гэта генераваную фігню, калі як бы шмат ёсць ужо не нагенераванага? Адзінае, калі ты там будзеш пісаць свае промпты, але, шчыра кажучы, я як гэта шлях карыстальнікаў гэтым слаба сабе ўяўляю. Ты прыходзіш, так, ты зайшоў, у тебе у нас зараз эра рэкамендацый. Мне здаецца, зараз ты уже нават порно не шукаеш, ты открываешь галоўную старонку, табе прапаноўвае, ты выбіраеш. Я ну, старавер, я старавер. Вось. І мне здаецца, вось як бы у нас у гэты бок усё ідзе, что ты уже сам не шукаеш, табе алгарытмы падбіраюць то, что табе, ну, мусіць там плюс-мінус спадабацца. І я не думаю, что карыстальнік вось калі у яго уже ёсць вось такая звычная стужка там нейкая, так, порно тикток, умоўна кажучы, что ён будзе заходзіць у нейкі інтэрфейс с чат-ботом і пісаць: «Згенеруй мне такое, такое, такое». Ён ему выдаць, конечно ж, гаўно, і потым ён яшчэ будзе ему пісаць промпты удакладняючыя, каб вось змяніць і атрымаць ідэальна там для яго порно-ролик. Я вельмі, шчыра кажучы, у гэтым сумняюся. Про порно тикток Порнхаб же зараз распрацаваў, у іх ёсць шорцы натуральныя. Ну, каму кажу, вы ўсе ведаеце. Вау, цікавая навіна. Я думаў, что А я не ведаў. У іх там па статыстыцы ўжо амаль палова сайта заходзіць, каб глядзець шорцы, а не каб Ну, вау, глядзець вось гэта паўнавартаснае навіна. відэа. Таму вось неяк так. Але ўжо шорцы туды і выкладаюць все паўнавартаснае відэа, у іх там же няма абмежавання, там тыпу хоць на 22 хвіліны выкладаю, все нормально. Таму Ну вось таму неяк пакуль так. што такое я чыста ацэньваў гэты момант з прафесійнага пункту гледжання. Ты што, сутенёр? Я такі думаю, гляджу на гэта, думаю: «Блядь, ну дзе хук? Дзе там яшчэ, якая у тебя там застаўка, блин?» Что я вось буду сидзець, вось лістаць гэту стужку і яшчэ, ну, сэнс же шорцаў у тым, что ты як бы раз паглядзеў там 3, 5, 10 секунд гэты шорц, прагарнуў далей. Нафиг ты мне гэтую 20-хвілінную штуку робіш, дзе у тебя там першыя 5 хвілін гэта разгон? Думаю: «Ну хто так робіць?» Думаю: «О, а гэта нормально, тыпу прыстасавалася, гэта не прыстасавалася». Думаю: «О, нормас». Вось, і ну, мне здаецца, зараз контент-мейкеры уже прыйдуць як бы з таго, што трэба альбо там нейкі просто кручок закідаваць, як умоўна кароткі змест, альбо адразу як бы са спраў пачынаць. Я уяўляю, першыя 3 секунды гэтага будуць тыпу чувак будзе заходзіць і такі: «У вас засарылася труба?» Так. І всё, і погнали. Ты Не, гэта не хук. Я думаю, А вы ведалі, што ў мяне засарылася труба і можна за гэта нават не плаціць за прачыстку? Не, ну, гэта, вядома, не той хук. Хук гэта адразу, дзе самае цікавае адбываецца. А, ну ці так. Вось. А без всялякіх прылюдый. Таму что яны, как правило, хутчэй за ўсё, твой шорт не самы першы ў ленце, і чалавеку ўжо не трэба гэты разгон, ён уже разагнаны у шорцах. Таму як бы трэба самае цікавае адразу. То что там, вы бачылі гэты інтэрфейс, там же немагчыма, блядь, карыстацца. Гэта ж я сабе, напрыклад, не збіраюся там адмысловую апку на телефон ставіць порн шортс. Я не знаю, таму Так іх не прапусцяць у гэта, у крамы. Так, і Нельга ж. крамы іх там не прапусцяць да таго ж. Ну, Карацей, я вось што думаю: бярыце Егора як прадюсера, і ён вам зробіць сцэнарый вашага порно шорца, порно тыктока, Ну, і будзе я ўсё файна. падпрацаваў кансультантам. Вось ці Цяпер што, будзем калі Егора агучка бачыць. нагнецца, Егор ведае, чым будзе дакладна займацца. Так вось і я аб гэтым. Ну, чисто вось так я быў такі момант, мне было цікава, я так паглядзеў, як гэта ўсё працуе. Там яшчэ бета была, я не знаю, там засталася бета ці не. Я не не ведаю, ведаю я ён. Трэба даволі шмат зайсці часу не праверыць. заходзіў. Ну, тыпу, я калі гэта ўсё пабачыў, это было яшчэ тыпу бета-версія, такой: «О, вау, прикол». Але думкі былі, што такое мусіла быць, мусіла з'явіцца. Усе пачалі рабіць. Вось. Калі б я гэтым займаўся, я б, напэўна, усе гэта движуха, я б яшчэ раней за Порнхаб гэта зрабіў, таму што мусіла б штось такое. Можа, яны таксама там адразу гэта зразумелі, просто там час на распрацоўку, напэўна, трэба. Але, конечно, тут вся фішка всех гэтых кароткіх фарматаў яшчэ і ў рэкамендацыях, так, у парадах, што ён там дае. І, ну, мне здаецца, вось якраз такія крупныя штукі кшталту Порнхаба, і яны мусіць быць наперадзе планеты ўсёй. Я яшчэ іншым чуваком размаўляў на тэму продукт менеджер продуктинга, карацей, вось таких парнушных сайтаў. Насамрэч у іх ўсё з тэхнічнага пункту гледжання все вельмі прасунута, і там для тэхнара нейкага там, я не знаю, дата-аналіста альбо нейкага продукт-менеджера это, напэўна, нейкі вельмі карысны, цікавы досвед, таму што яны спрабуюць максімальна крэатывіць, неяк выходзіць за рамкі, таму што ў іх абмежаванняў няма яшчэ плюс да ўсяго. Карацей, прикольная тэма, калі мы там абстрагуемся ад пытанняў этыкі і маралі. Калі мы абстрагуемся ад пытанняў этыкі і маралі, як яны робяць рэальна як бы з прафесійнага пункту гледжання вельмі цікавыя штукі. Бо гэта ж залатая жыла ўсё ж таки. We Конечно. live in society. Так. 50% гэтага агульнага трафіку ў інтэрнэце генеруецца порна, таму ўсё, тыпу, порна глядзіць кожны, і большасць яго глядзіць кожны дзень. Таму вось не так. Хлопцы, дзякуй за тое, што прыйшлі. 3 гадзіны мы з вами адпісаліся. Скончылі на порна. Так, ну, як Мы заўжды. кончылі. Скончылі, будем лічыць так. Вось, было вельмі прыемна і лёгка. Дзякуй, што зарулілі. Здаецца, нават не нагаварыліся яшчэ, трэба будзе Ну так, яшчэ праз год засталіся яшчэ раз гэтыя сабрацца. Шоу-ноуты там твае, 10 сторонак дакладу. Мы не дайшлі, мне здаецца, ні да воднай тэмы. Просто. Нормально. Карацей, Першы гэта гікаўскі, ўсё так. адна вялікая подводка была у нас вось такая. Частка для патронаў. Дакладна. Так, а вам дзякуй, што паслухалі. Там спасылачка на Patreon снізу з элітарнай часткай, спасылачка на чацік таксама знізу, спасылачка на наш АТТГ канал з навінамі таксама знізу. Вось, і астатні На чоловую суполку будзе спасылка? Что? На чоловую суполку будзе спасылка? Так, думаю, Чоловая суполка. Так. Чоловая суполка — гэта чат беларускамоўны, дзе вы можете размаўляць на беларускай мове і не саромецца нічога. Клас. Амаль як у чат, толькі з меншай мадэрацыяй і больш вольны. Вось. Потому что ва ў чаце больш мадэрацыі, больш забароненых тэмаў. У чоловай суполцы такога няма. Подписывайтеся і размаўляйце ў чоловай суполцы. Але калі вы нам не спадабаецеся, мы просто вас забанім. Гэта праўда. Я магу баніць і там, і там. Гэта факт. Ніякай мадэрацыі. Просто падабаешся ці не. Ну так. Ну, добрая штука чоловая суполка і ў чат, яны выконваюць вельмі важныя функцыі. Я в свой час праз у чат шмат наблатыкаўся ўвогуле, як бы так сказать, як чаціцца, як размаўляць по-беларуску. Хтосьці там сяброў шукае, знаёмых. Вось, каб развіваць беларускую мову, трэба беларускамоўнае асяроддзе. Вось гэта такая плюс-мінус как гэта, утульнае, карацей, рэальна месца, дзе не на ўсялякія нудныя тэмы можна па-беларуску размаўляць, не пра мову там, гісторыю, а пра штосьці жыццёвае. Так, дарэчы, я б вось за мовы срачу уже пачынаў баніць, таму што затрахалі. Ну так, база. Сапраўды. Все, хлопцы, разыходзімся, трэба гэта. Яшчэ пачуемся. Яшчэ так. Яшчэ пачуемся. З вами быў Вожык, Лёша, Ягор і Вальс.